Прывітанне, паважаныя сябры, прывітанне нашыя заўзятары не толькі вельмі ўспешныя вас чуць і бачыць на нашай трансляцыі. Сёння крумкачы гуляюць на выправе, гуляюць у слаўным беларускім горадзе Пінску. У рамках 1/32 фіналу сустракаемся супраць футбольнага клуба «Стэнлес». Супернік сёння вельмі небяспечны, вельмі моцны, дзеючы бронзавы прызёр другой лігі. Таму матч чакае складаны, але будзем верыць у нашых хлопцаў. І для вас гэтую гульню пракаментуем я, Міраслав Колас, і мой калега і мой калега Алексей Борисевич. Вельмі рада чуць у эфіры. Так, і пачнем са стартавых складаў гуляючых сёння каманд. Склад футбольнага клуба «Стэнлес». Нумар 1 Анатоль Тупілаў, брамнік каманды. Нумар 5 капітан Ігор Курган. Нумар 8 Кирилл Чэпкі. Нумар 10 Олег Курган. Нумар 11 Антон Байко. Нумар 13 Олег Вакулич. Нумар 14 Даниил Казека. Нумар 17 Иван Маюк. Нумар 44 Микола Каляда. Нумар 88 Зміцер Абрамчук і нумар 97 Яўген Каляда, галоўны трэнер каманды Віталь Кірылка. В свою чергу крумкачы сёння выступяць на наступным складзе. Брама абараняе нумар 1 Арсень Кудзін, 5 капітан каманды, па традыцыі Яна Шаладуцька, 6 Давуд Арыбгаджыеў, 8 Арсень Старікаў, 9 Ростислав Серы, 10 Коски Намиката, 12 Бука Неджи, 18 Алексей Баранов, 20 Евген Кардейчик, 66 Владислав Добещук и номер 77 Данила Роцман, тренер нашей команды, вядома ж Владимир Фомич Бушма. І прадставім суддзяў сённяшняй гульні. Галоўны суддзя Мікіта Шыян, яму дапамагаюць Мікола Казак і Евген Клімович, 4-й арбітр Александр Дамантович, інспектор сённяшняга матчу Олег Колб. І, здаецца, мы скончылі з афіцыйнай часткай і можна нарэшце пераходзіць да футбола. Слухай, футбол у нас як бы і на дворе адчула, што матч у нас распачаўся, бо літаральна за лічоныя хвіліны да гэтага матча мы, умоўна кажучы, рыхтавалі сябры для вас трансляцыю, бо было такое жахлівае, дажджлівае надвор'е, а зараз і мусіць і само надвор'е змушае нас глядзець гэты футбол у шыкоўных абставінах. Так, выглянула прыемная сонейка, напэўна, таксама будзе прыемна гуляць нашым футбалістам, і адразу, на жаль, сочым за атакай Стэнлеса. Нумар 88 прорываецца па левым фланзе пасля абрэзкі нашай каманды, але удаецца нам мяч хутка перахапіць. Ну, цікава, Міраслав, між тым будзе паназіраць, бо ў пераважнай большасці матчаў гэтага сезона наша каманда выступала першым нумарам, а мы нагадаем, глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў, таму пад нашай камандай у гэты матч, вядома, зразумела будзець, мы будзем мець на ўвазе футбольны клуб Крумкачы. Дык вось, кажу пра тое, што ў пераважнай большасці матчаў сезона каманда выступала першым нумарам, сёння мусіць цікава будзе за гэтым паназіраць, бо супернік сапраўды роўны, калі можа некаторыя лічаць фаварытам Стэнлес у сённяшнім матчы. Так, і цікава будзе паназіраць, якую тактику абярэ наша каманда, якую тактику абярэ Стэнлес, таму што каманды сапраўды як мінімум роўныя, але ведаем мы, як гуляе футбольны клуб Стэнлес, бачылі мы асабістыя гульні паміж крумкачамі і Стэнлесам. Стэнлес — гэта каманда, якая любіць аддаць мяч, якая любіць дзейнічаць другім нумарам, любіць дзейнічаць на хуткіх контратаках, а крумкачы каманда, якая якраз больш любіць мячом валодаць, дзейнічаць першым нумарам, і цікава, ці зменіцца штосьці, ці каманды абяруць такія звычайныя для сябе варыянты гульні, варыянты стратэгіі на сённяшні матч. Да, мяркую, самае сур'ёзнае выпрабаванне ў гэтым сезоне нас сёння чакае, бо, вядома, аддаем належнае і ўраджайнае іншым супернікам па дывізіёне, і таму ж мінскаму мору, умоўна кажучы, але сённяшні супернік — гэта такое сапраўднае выпрабаванне наконт таго, на што наша каманда можа разлічваць у гэтым сезоне, і добра, што гэты матч здараецца зараз, што ёсць магчымасць адчуць свае сапраўдныя сілы, бо ўсё ж такі дывізіён наш мінскі ў гэтым сезоне можа быць трошки здаў сваю планку ў плане моцы. Можа быць такое меркаванне ад мяне. З аднаго боку згаджуся з табой, з іншага боку можам узгадаць апошнія гульні мінскага дывізіёну, можам узгадаць гульню супраць мінскага мора вельмі складаную, у якой мы, на жаль, страцілі 2 балы, можам узгадаць гульню супраць ураджайнай, дзе таксама вельмі добра дзейнічала ураджайная, і як быццам ураджайная вось такім сваім контратакуючым футболам крыху падрыхтавала нас да сённяшняй гульні. Таму ў мінскім дывізіёне гэта добра, што ёсць канкурэнтныя сапернікі, добра, што ёсць канкурэнтныя гульні, але сёння супернік, канешне, зусім другога ўзроўню. Сёння супернік, магчыма, адзін з галоўных, магчыма, галоўны фаварыт другой лігі, як мне здаецца, і вось супраць такога суперніка згуляць сапраўды вельмі цікава. Так, цалкам згодны я з табой. Я думаю, згодныя будуць заўзятары. Нагадаю, глядзім матч на YouTube-канале Крумкачоў, таму, сябры, залетайце ў каментары, ў чат гэтай трансляцыі, дзяліце сваім меркаваннем наконт таго, каго вы лічыце фаварытам у гэтым матчы. Спадзяюся, нас глядзяць сёння не толькі заўзятары
мінскай каманды, але заўзятары, можа, з Пінска, а можа, і з іншых гарадоў нашага свету. Упэўнены я ў гэтым, а пакуль давай адзначым першыя хвіліны, досыць роўная гульня, пакуль без вострых момантаў, хаця ўжо колькі 3,5 хвілінкі адгулялі, ну, пакуль такая гульня на сустрэчных курсах, як то называюць, да, без абвастрэння пэўнага, мы з табой маем магчымасць трошку уводную частку, такую подводочку гэтага матча агучыць якраз. Можа быць, давай яшчэ згадаем, пакуль час дазваляе, пакуль гульня дазваляе гісторыю супрацьстаяння гэтых каманд. Я думаю, она яшчэ не паспела забыцца, у шмат каго ў памяці засталася. Так, 4 гульні згулялі гэтыя каманды паміж сабою. Першае супрацьстаянне гэтых каманд здарылася ў рамках 1-2 фіналу у сезоне другой лігі 2023 года. Вельмі такое было яскравае, жаркае супрацьстаянне. Тады у Пінску, як мы памятаем, наш цэнтральны абаронца Глеб Крыцоў атрымаў чырвоную картку, вельмі спрэчную чырвоную картку, дарэчы, ужо на другой хвіліне гульні. Усю гульню гулялі мы ў меншасці і здолелі лік 0-0 абараніць, а потым у Менску быў яскравы матч з пераможным голам Арсеня Старыкова з сейвам пенальці ад Уладзіміра Фаміча Бушмы, нашага тагачаснага брамніка, і 3-1 перамаглі крумкачы ў той гульні і прайшлі другі раз у сваёй гісторыі, другі раз запал у фінал другой лігі. Другое супрацьстаянне гэтых камандаў было у 1/4 фінала 24 году. Тады, на жаль, усё скончылася значна горш для нас. 0-3 па суме двух матчаў, і вось тады якраз Стэнлес паказаў усю сваю моц, і Стэнлес паказаў, што нездарма ён з'яўляецца адным з фаварытам другой лігі, і цалкам па справе крумкачы тады з турніру выбіў. Магчыма, цябе штосьці запомнілася з тых супрацьстаянняў, магчыма, нешта цікавага? Скажу шчыра, напэўна, гульня сезона 2024, гульня адказ у Пінску, это, напэўна, адзін з самых сумных матчаў, які назіраў выкананні крумкачоў, бо сапраўды настолькі было безнадзейна. Сказаў, Стэнлес паказаў у тым матчы сваю моц. Давай будзем шчырымі, хутчэй крумкачы не паказалі свае сілы, гэта было вельмі слаба ў выкананні тагачаснай нашай каманды. Такой безініцыятыўнасці мне не даводзілася бачыць, буду шчырым, таму сёння верым у нашу каманду, будзем назіраць і будзем верыць, што атрымаецца пераламіць вось гэту тэндэнцыю, якая намецілася, маю на ўвазе 2 паразы запар ад пінскай каманды. Сёння складана вызначыць мне фаварыта, калі б мяне папрасілі аддаць перавагу адной ці іншай камандзе, не змог бы я гэта зрабіць па аб'ектыўных прычынах. Мне здаецца, што ёсць перавага ўсё ж у Стэнлеса, бо гуляюць крумкачы ў Пінску, гуляюць на выправе. Наша каманда зрабіла складаны шлях, 300 кіламетраў прыйшлося праехаць на гэтую гульню, і здавалася б, у кубку гуляць 2 прыблізна роўныя каманды, але так атрымалася, што крумкачы трапілі у кошык сеяных каманд разам з камандамі першай лігі, дзякуючы свайму ўдаламу выступу ў мінулым кубку. А вось Стэнлес трапіў у кошык несеяных, і вось, напэўна, для Стэнлеса гэты жрэбій апынуўся больш паспяховым, бо Стэнлес гуляе супраць сеянай каманды, але супраць каманды другой лігі. А вось для нас з усіх магчымых сапернікаў трапіўся, напэўна, самы складаны з усіх, што толькі мог быць. Я мяркую, да, ніводная з камандаў не радая такому лёсаванню, як мне здаецца, да, бо сапраўды гэта гульня такая вартая, можа быць, нават афішы фінальнага матчу другой лігі. Яныш Ладуцькую мяч у руку прылятае, не фіксуе тут парушэння правілаў Мікіта Шыян, і ўжо наша каманда сваю атаку будзе спрабаваць арганізаваць. Ёсць парушэнне правілаў на Арсенію Старыкове, здаецца. Так, здаецца, гэта быў Арсень Старыкаў, і зараз будзе Арсень Старыкаў, а магчыма іншы наш футбаліст уводзіць мяч у гульню са штрафнога удара. Так, паназіралі мы першыя хвіліны гэтага матчу за гульнёй. Быў небяспечны выхад у Стэнлеса на самых першых хвілінах. Памятаем мы, пасля памылкі нашага гульца, нумар 44 Стэнлеса перахапіў мяч, і была такая вельмі небяспечная спроба у Стэнлеса, небяспечны падыход да нашай брамы, але справіліся з гэтым нашы абаронцы. Нумар 44, нездарма я згадаў менавіта гэтага гульца. Мікола Каляда, сапраўдная легенда Стэнлеса, выхаванец пінскага футболу, які з 2021 году гуляе за Стэнлес, і памятаем мы яго, памятаем па мінулых супрацьстаяннях. Гэта галоўная моц Стэнлеса, галоўная зорка Стэнлеса у атацы і, магчыма, ва ўсёй камандзе. І цікава, як сёння нашы абаронцы з Калядой справяцца, што супраць яго змогуць зрабіць. Магчыма, Эбуканеджы, лідар, напэўна, нашай абароны, зможа неяк персанальна Міколу Каляду апякаць і з гульні выключыць.
Слухай, і варто сказати, що сьогодні кожен гулець стартового складу у Стенлеса на кошт золота, бо сябри, коли звернемо увагу на лаву запасних Стенлеса, то там дуже небагато наміката, класно, на Серого і ось перший стрел мусить у гэтым матчі, не помиляюся я. Файно гуляє Анатоль Трупілов, і побачимо перший кутник у матчі. Что добре, гэта кутник у выкананні нашай каманды. Дык вось на лаве запасных толькі 5 футболістаў, чым адзін з іх, і гэта брамнік Михаил Перец, то бок 4 палявыя при дазволеных при рэгламентах, здаецца, 5 заменах, то бок нават і тут Стенлес не можа разлічваць на поўную такую квоту палявых футболістаў. Таму вельмі моцна зычым этой камандзе вяртання на поле Мікалая Каляды, ён ужо, здаецца, і ёсць на поле. Так, выйшаў ён і зараз будзе дапамагаць камандзе ў абароне, ідзе навес ад Старыкова, небяспечна і здавалася мог Коскі дабіць, але вось зараз з мячом ужо Мікола Каляда, скончваючы пра Міколу Каляду, просто фенаменальную статыстыку мае гэты нападнік. Перад мінулым сезонам за Стенлес у яго было 115 гульняў, 134 галы і 75 галевых перадачаў, то бок болей гола за гульню, яшчэ шмат перадачаў, практычна 2 галевых дзеянні ў сярэднім за матч. У гэтым годзе 5 матчаў правёл Каляда, калі мы улічваем і чэмпіянат, і кубак. І ў гэтых 5 матчах забіў ужо ажно 8 галоў, у тым ліку ў мінулым туры чэмпіянату Берасцейскай вобласці, покер у варота Століна, а агулам тая гульня скончылася з лікам 9-0, але сёння, канешне, Міколе Калядзе будуць спрастаяць зусім іншага ўзроўню абаронцы, а зараз звяртаем увагу на тое, як навешваюць спутнік крумкачы, і зноў спраўляецца Стенлес, і Януш Ладуцька спрабуе з лёту, але гэта складана, і атрымоўваецца вельмі высока гэты мяч пайшоў. Ведаеш, я кажу, пра такі удар, абы не нарвацца на контратаку. Менавіта з гэтую мэтаю, можа быць, наносіў гэты удар Януш Ладуцька, хаця, прынамсі, упэўнены я, што закладаўся Януш, канешне, на больш трапны стрэл. Тым не менш, маем, што маем, ужо 2-3 удары па браме Стенлеса мы побачылі ў першыя хвіліны, што не можа не цешыць. Вось ты казаў, што, можа быць, вызначыш Стенлес як фаварыта гэтага матча, бо доўгі выезд чакаў нашу каманду. А давай звернем увагу на тое, што нягледзячы, што Стенлес гуляе дома, такое пачуццё, што гуляем мы дома, улічваючы тую гучную падтрымку, якая па традыцыі суправаджае нашу каманду па ўсіх кутках, закіпочках нашай краіны. Я думаю, сябры, той інтэршум, які вы прасілі, вы адчуваеце ў гэтай трансляцыі. Зацятыя поклічы нашых заўзятараў вы будзеце рэгулярна адчуваць у гэтай трансляцыі. Так, гуляем мы сёння на стадыёне Акадэміі футбола, на натуральным газоне. Першы матч для нашай каманды ў гэтым сезоне на натуральным газоне, і спадзяемся, так, ідзе апасны момант, і вось трэба Сераму вырашаць, але спраўляецца Стенлес. Дык вось, першы матч для нашай каманды на натуральным газоне ў гэтым годзе, і сам стадыёнчык, здаецца б, зусім невялікі, але зараз гэты стадыёнчык прымае ў тым ліку гульні першай лігі, бо асноўны стадыён Пінску, стадыён Вална на рэканструкцыі, і футбольны клуб Вална Пінск зараз гуляе менавіта тут. І вось гэтыя невялічкія трыбункі запоўнены вельмі плотна, прычым вельмі шмат менавіта нашых заўзятараў, якія вельмі гучную падтрымку аказваюць, і прыемна глядзець за першымі хвілінамі гульні тым часам, бо былі ўжо і небяспечныя моманты. Вось быў небяспечны момант у Ростислава Серага, крыху яму не хапіла нейкай хуткасці прыняцця рашэнняў, але крумкачы зараз трымаюць мяч пад сваім кантролем і працягваюць атакаваць. Да, я яшчэ падзялюся такім відавочным назіраннем, сябры. Бачыце вы, што апошнія хвіліны сапраўды наша каманда пад прыціснуў суперніка, парушаюць правілы на Арсенію Старыкове. Хуценька разгуляў Арсень, далёка на Гоцмана, якая скідачка, і ратуе сваю каманду абаронец Стенлеса. Дык пра што скажу я, улічваць вось гэты, ведаеш, такі сціснуты кароткі склад Стенлеса, у мяне было адчуванне, што можа быць стаўка будзе ад каманды на моцны першы тайм, на максімальную выніковасць у гэтым першым тайме. Вось, а пакуль мы бачым адваротна, мы бачым, што наша каманда заціснула саперніка на ягонай палове поля і дыктуе свае правілы ў гэтым супрацьстаянні. Старікаў зноў ля мяча, трэці кутнік выконвае наша каманда. Зноў, хутчэй за ўсё, будзе навясная перадача. Так, Эбука Неджи мог быць першым на мяче, але апярэджваюць яго. Пакуль, хочу верыць у гэта я, футбалісты бела-зялёнай форме. Старікаў, здаецца, можна было пад правую сабе закласіць. Папярэчына. Як жа небяспечна раз за разам мы атакуем. Вось ёсць у нас ужо 3 кутнікі, ёсць некалькі небяспечных стрэлаў, і зараз, напэўна, самы небяспечны момант у гэтым матчы. У папярэчную трапляе Евген Гардзейчык. Евген Гардзейчык умее біць галавой, Евген Гардзейчык умее забіваць.
было вельмі блізка, і, канешне, у такія моманты гульні часам кажуць, што гол наспявае, але калі мы гуляем са Стэнлесам, то, канешне, сказаць мы такога ні ў якім разе не можам, бо Стэнлес каманда, якая можа адсеціцца ў абароне, згуляць другім нумарам, а потым цалкам комфортна для сябе выбежаць у контратаку, знайсці той самы адзін момант і адзін гол забіць. Але нам, канешне, хацелася б, каб крумкачы забівалі, і для гэтага трэба моманты не толькі ствараць, але і больш бярэжліва да іх ставіцца, больш бярэжліва іх рэалізоўваць. І зараз забірае мяч брамнік Стэнлеса. Давай адзначым праход Дабішчука ў гэтай сітуацыі. Цэнтральны абаронца, але паказаў дрыблінг, які больш уласцівы футбалістам групы атакі. Дабішчук класна абгуляў супернікаў і трошку дакладнасці не хапіла ягонай перадачы, а так пакуль шчырая асалода назіраць за гульнёй каманды. Гэта, вядома, не вайбы 24-го года і той безнадзейнасці ў атацы. Пакуль файна выглядаем. Як яно будзе складацца далей, застаецца толькі назіраць нам з табою. І вось, канешне, зараз трэба ўважліва ў абароне згуляць. Даніла Гоцман у такім адзінаборстве супраць гульца Стэнлеса, але мяч, на жаль, у Стэнлеса застаецца і працягваюць яны атакаваць. І зараз, канешне, трэба вельмі ўважліва гуляць, не даць Стэнлесу зарабіць кутнік, бо ведаем мы, што гэтая каманда умее рэалізоўваць свае стандарты, умее рэалізоўваць свае моманты. Таму, канешне, хацелася б, каб кутнікаў і штрафных каля нашай брамы было як мага менш. Байко за Рыбгаджиевым на правом флангу, близким от нас флангу, разобрались, справа дошла до аута, хутенько его разгуляли пинские футболисты, и их уже позиционная атака распочинается, але под мои слова, сдается, забираем мяч под свой контроль, и, может быть, свою контратаку ладзім мы. Януш Ладуцька не удала в этой ситуации, не атрымалась ему разобраться на корысть команды, и аут, які будзе ўводзіць Дабішчук. І зараз Януш Ладуцька з мячом, Януш на Рыбгаджиева, Рыбгаджиев на Баранова. Сёння у стартавым складзе нашай каманды лідары нашы па абароны Баранаў-Старыкаў. І вось яны ствараюць гэтую небяспечную контратаку. Навес ад Рыбгаджиева, і крыху не хапіла, каб яго замкнуць. Моцны стрэл Коскіна Мікаты. Вось тут здавалася, што можна было бы Коскіна Мікату пусціць мяч значна ніжэй, але, на жаль, толькі ў дутык, толькі ў футбольны манеж, які располагаецца побач з нашым стадыёнам, вось толькі туды мяч прылятае, а ніяк не ў браму супернікам. Слухай, напэўна, зноў жа, калі дзеліцца нейкімі такімі меркаваннямі напярэдадні матча, то адзначу, напэўна, што нам бы больш дарэчна было згуляць гэты матч супраць Стэнлеса тыдні 2-3 таму, да? Бо адзначым, што так вельмі цяжка, вельмі складана каманда ўцягвалася ў гэты сезон. Распачала яго, здаецца, з 2 нічыіх, да, і ўжо потым пайшлі больш упэўненыя перамогі з лікам 9-0, 5-0, то бок адчувае ўжо намацалі сваю гульню пінскія футбалісты, і сёння ўжо можна сказаць, можна меркаваць, што можа быць і на пік да піка свае формы набліжаюцца патроху палескія футбалісты, таму можа быць і цікавей нейтральным заўзятарам будзе назіраць матч менавіта ў гэтыя дні, калі абедзве каманды ўжо набралі высокія абароты, як мне здаецца. Так, пінскі Стэнлес цяжка праводзіў і перадсезонку. Было ў перадсезонцы шмат нічыіх і супраць камандаў кшталту футбольнага клуба Івацевічы, то бок супернікаў Стэнлеса па берасцейскім дывізіёне. Потым было 2 нічыі на пачатку сезону з камунальнікам Белаазёрскам 3-3. Потым была нічыя 1-1, але вось неяк пакрыху Стэнлес сваю гульню знаходзіў. Была перамога 4-2 у кубку супраць Новай Прыпяці Альшаны. Новая Прыпяць вядомая каманда, і раней матч Стэнлес Новая Прыпяць быў бы такім класікай Берасцейскай вобласці, але зараз Новая Прыпяць нават не ў элітным дывізіёне чэмпіянату Берасцейскай вобласці выступае, таму перамога 4-2 атрымалася таксама не вельмі ўпэўненай, і, магчыма, гэта не тая гульня, якая задавальняе трэнерскі штаб Стэнлесу, але вось апошні матч Стэнлес выйграе ўжо ўпэўнена. Апасна. Крыжавіна, як жа вязе Стэнлесу, як жа шанцуе ім з каркасам з іх брамы. Ужо другі раз мяч трапляе ў каркас, і неяк зусім крыху не хапае крумкачам. Вось тут ужо няма ніякіх прэтэнзій да нашых хлопцаў, проста не шанцуе. І, канешне, хацелася працягваць так давіць, калі мы прыцягнем, халы прайдуць.
І гэта гол, першы гол забівае футбольны клуб Крумкачы, Ростислав Серы забівае, і святкуюць нашыя хлопцы, святкуюць вельмі эмацыйна, вельмі чакалі мы этот гол, і наши хлопцы, канешне, гэты гол заслужылі, неяк ён наспяваў, прыстрэльваліся, і вось зараз было неяк не зусім зразумела, куды трапіў мяч, бо з вельмі вострага вугла біў Ростислав Серы, але Ростислав Серы выдатна рэалізаваў гэты момант, мы яго віншуем, 1-0 Крумкачы павялі, гэта такі пачатак матчу, аб якім, напэўна, мы маглі толькі марыць. Сапраўды наспяваў ужо гэты гол, адчувалася вось у паветры прысмак такого лёгкага травеньскага дажджу і прысмак нейкі такі водар голу, які наспяваў ля брамы суперніка. Гэты гол мы і забілі. Файна, ведаеш, калі раней у сезоне 23 года, калі Ростислав прыходзіў толькі ў склад Крумкачоў, мы яго маглі крытыкаваць за ягоную рэалізацыю, то мінулы сезон больш выніковы ўжо падказвае, што Ростислав, можа, развіваецца як футбаліст, працуе над коэфіцыентам карыснага дзеяння, да, і атрымліваць канвертаваць свае моманты ў галы. Віншуем цябе, віншуем усіх заўзятараў, сябры. У першай палове першага тайма выходзім наперад. Усё лагічна, даецца так. Як жа прыемна так пачынаць гульню, і мы кажам не толькі пра лік 1-0, мы кажам у тым ліку менавіта пра гульню, пра тую колькасць момантаў, якія ствараюць Крумкачы. Крумкачы пачалі вельмі добра, і, канешне, хацелася б, каб мы зараз не абаранялі гэта 1-0, а працягвалі давіць, працягвалі ствараць моманты. 1-0, як мы ведаем, гэта лік такі вельмі небяспечны. Але слізкі, як наш газон сёння. Так, але калі заб'ем другі гол, я упэўнены, што гэта сёння адбудзецца, то успомнім нашага мінулага галоўнага трэнера Олега Дулуба, які казаў, што 2-0 самы слізкі лік у футболе, таму, канешне, трэба ствараць моманты, забіваць. І вось зараз віншуем Росціка. Трэці гол для яго ў сезоне, было 2 галы ў чэмпіянаце, і ў кубку вельмі добра, вельмі упэўнена разабраўся. Зараз назіраць за гэтай гульнёй ўжо значна прыемней. Так, я згодны з табой, важна вельмі зараз не прысесці на сваю палову поля, а паспрабаваць развіць гэтую перавагу, бо назіралася за нашай камандай такое ў сезонах 23-24 года, што забіўшы, мы такія былі вельмі часта маглі атрымаць гол хуткі ў адказ, таму зараз можа быць і трэба трошки падсупакоіць гэтую гульню, можа быць недзе падтрымаць мяч, не абастраць. Прынамсі, не мне гэта вырашаць, паназіраем, якую тактыку і стратэгію на бліжэйшыя хвіліны выбере наша каманда, але гол відавочна ўздымае мой настрой, бо былі такія пэўныя перажыванні перад гэтым матчам у мяне. І ведаеш, Алексей, вельмі такой нетипичный пачатак матчу для нашей команды, бо мы уже привыкли, что команда у першым тайме неяк так да гульні паступова привыкае, неяк паступова привыкае до суперніка, вельмі павольна ўваходзіць у гульню. Памятаем мы і гульню супраць Ураджайнай, і гульню супраць мінскага Спартака, напрыклад. Гэтыя гульні, якія скончыліся для нас разгромнымі перамогамі, але першыя таймы мы згулялі 0-0, а тут вось такі актыўны пачатак матчу, і Крумкачы на пачатку матчу павялі вельмі хутка. І вось цікава паназіраць зараз за рысункам гульні, цікава паназіраць, як жа Крумкачы будуць дзейнічаць у выпадку, калі вось так хутка мы свой першы гол уже забілі. Так, і ведаеш, пра што думаю зараз я, пачуўшы твою прамову, што, можа быць, гэта і быў план трэнерскага штаба нашай каманды, магчыма, здзівіць суперніка вось гэтым актывам, актыўнымі дзеяннямі на першых хвілінах матчу, бо сапраўды менш гэта ўласціва нашай камандзе ў гэтым сезоне. Я тут з табой цалкам згодны. Можа быць, і не чакаў Стэнлес такога ў нашым выкананні, можа быць, самы планавалі пінскія футбалісты забраць мяч пад кантроль і, можа быць, выйсці першымі наперад у гэты матч, але все пакуль ідзе па плане Владимира Бушмана, Сергея Казекі і Константина Куімова. Нагадаем пра наш трэнерскі штаб, які сёння ў поўным складзе прысутнічае на гэтым матчы. Я так не звярнуў увагу, ёсць Сергей Казека сёння на лаве запасных? Не, сёння выключна як трэнер. Так, сёння Сергей Казека як трэнер. Чакалі, насамрэч, шматлікія нашыя заўзятары Сергея Казеку сёння ў заяўцы менавіта як гульца, бо ведаем мы, што Казека заяўлены на сезон як нашы паўабаронца. Сергей Казека прыехаў сёння ў Пінск, і бачылі мы у тэлеграм-канале нашага клуба, на які абавязкова трэба падпісвацца. Вось там мы бачылі кадры з трэніроўкі, якая была учора, і там Сергей Казека разам з іншымі футбалістамі актыўна трэніраваўся, і здавалася, што рыхтуецца ветэран беларускага футболу, каб сёння згуляць за Крумкачы, але чамусьці ён вырашыў, што сёння хлопцы справяцца без яго.
канешне пажадаем ім у гэтым сэнсе поспехаў. Так, і згадаў ты пра тое, што трэба абавязкова падпісацца на тэлеграм-канал нашай каманды. Сябры, нагадаю, што абавязкова, не абавязкова, але вельмі пажадана падтрымаць нашу трансляцыю. Тут жа у апісанні трансляцыі знойдзеце вы спасылку на Donation Alert, дзе сапраўды літаральна ў некалькі клікаў вы можаце капейчыну, рубель, любую валюту зручную вам адправіць на рахунак нашага клуба, каб удасканальваць, паляпшаць трансляцыю. Сёння, здаецца, у нас тут-тут-тут, але пакуль без тэхнічных перашкодаў атрымалася ўсё зладзіць, хаця надвор'е, я скажу шчыра, было неспрыяльна, што мы, што Федэрацыя футболу планавалі рабіць гэту трансляцыю з вышкі, якую вы можаце часам назіраць у трансляцыі, але ж вось надвор'е не дазволіла нам гэта рабіць. Хаця, давай будзем шчыры, Міраслав, футбалістам гэта надвор'е толькі на карысць. Хлопцы, я чуў, так з пэўнай асалодай абмяркоўвалі мокры газончык, ён ужо так сапраўды увільгатніўся перад матчам, і мяч трошку хутчэй ходзіць, чым таго можна было чакаць. І вось зараз цікава, ці працягваецца гульня, неяк не вельмі зразумела. Застаўся мяч у нашай каманды, здавалася б, але суддзя чамусьці даў свісток, магчыма, таму што ляжыць футбаліст Стэнлесу на газоне. Там было адзінаборства, у якім удзельнічаў наш абаронца Бука Неджы, і мне здаецца, што Бука згуляў цалкам чыста, цалкам без парушэнняў правілаў, як ён гэта ўмее. Але, канешне, хлопец ён магутны, таму у адзінаборствах з ім футбалісты Стэнлеса могуць апынуцца вось так на газоне і без фолу са стараны Букі. Канешне, толькі здароўя нашым супернікам жадаем. Пакуль што звярнемся да чату трансляцыі, абяцалі мы яго чытаць, і нашу абяцанку мы выконваем. Перадаюць нам прывет з Вільні, з Кракава. Вам таксама прывітанне ў гэтыя слаўныя гарады. Вельмі ўсцешна бачыць і чуць і чытаць наших заўзятараў адтуль у чаце нашай трансляцыі. Зноў Віктор Михайлович Гончаренко прысутнічае на трансляцыі нашай сённяшняй гульні. У гэты раз Віктор Михайлович Гончаренко кажа, што ён прыехаў на Груганы, каб паглядзець за гульнёй. Там нейкія дзеці гуляюць. Гуляем сёння ў Пінску, Віктор Михайлович. Чакаем вас ужо ў нядзелю на нашым матчы супраць Туркспору на стадыёне ФК Мінск. Нядзеля 16:00. Абавязкова прыходзьце, падтрымлівайце нашых хлопцаў, як мы вам і абяцалі. Калі прыйдзеце на матч Крумкачоў, мы на гульні зборнай таксама абавязкова зазірнем. Тым часам футбалісты Крумкачоў праводзяць сваю атаку, але футбалісты Стэнлеса пакуль што спраўляюцца, і вось пасля забітага голу не было ў нас больш такіх небяспечных момантаў, як былі перад голам. Памятаем мы, як мяч 2 разы трапляў у каркас брамы. Магчыма, зараз так крыху супакоілася гульня, не ведаю. Падраўнялася, можна сказаць. Так. І футбалісты Стэнлесу, магчыма, больш актыўна пайшлі наперад, і футбалісты Крумкачоў, магчыма, супакоіліся. Канешне, хацелася бачыць тую гульню, якую мы бачылі на пачатку. Уж вельмі нам падабалася за ёю назіраць. Да, Давідчук дабараняўся, і аут на карысць Стэнлеса. Хутка, не губляючы ні секунды, яго ўводзяць футбалісты пінскай каманды. Можа быць, спрабую так трошку тэмп гульні падскорыць, каб ствараць пэўную некамфорт, дыскамфорт нашай камандзе, але пакуль гэтым дыскамфортам, шчыра кажучы, не пахне. Паузе, я думаю, ведаць, яшчэ цікава згадаць, паглядзець у пратакол, прыгадаць, хто ўсё ж такі застаўся ў складзе нашай каманды з апошняга матчу паміж гэтымі камандамі, бо якраз адкрыў сабе пратакол той гульні, і ажно 5 футбалістаў, якія выйшлі ў 24-м годзе ў старце тут жа ў Пінску, яны сёння ж і гуляюць у стартавым складзе нашай каманды, то бок неблагая статыстыка, здаецца, да, што за 2 гады, в прынцыпе, 50% стартавага складу нам атрымалася захаваць, улічваючы всю тую цякучку кадраў, якая уласціва нашаму футболу, не толькі мінорнаму. Але цікава, што сёння мы гуляем супраць Стэнлесу, і вось калі гэты паказчык глянуць у Стэнлеса, то там увогуле практычна няма нейкіх новых футбалістаў. Усе прозвішчы нам знакомыя, усе прозвішчы мы бачылі. Ідзе зараз стрэл галавой ад нумара 10-го Олега Кургана футбольнага клуба Стэнлес. На шчасце да нас ідзе ён міма нашай брамы. Дык вось, у футбольнага клуба Стэнлес склад практычна такі, як і 2, і 3, і 5 гадоў таму. Напэўна, з лідараў той каманды толькі Лявіцкі, ветэран абаронца, ужо сышоў у Новую Прыпяць, а так усе лідары ў справе, усе лідары ў Стэнлесе, і гэта адна з рыс гэтай каманды, гэта яе моц, яе такая супермагчымасць, вось гэтая пастаяннасць свайго складу, канешне, гэта ідзе толькі на руку Стэнлесу, вось гэтая згулянасць, гэтыя хлопцы даўно ведаюць адзін аднаго, і даўно яны
мы разам, таму вось з году ў год гуляем мы супраць футбольнага клуба Стэнлеса і адны і тыя ж прозвішчы ў пратаколе можам бачыць. Да, ўсё стабільна у Пінску, як той маўляў, а я адзначу, напэўна, ведаеш што, Міраслав, вось гэты стрэл мы толькі што з табой пабачылі па браме нашай, недакладны, гэта ўсё добра, але атрымліваецца першы стрэл толькі на 27-й хвіліне па нашай браме здолеў гладзіць Стэнлес, зычым, прынцыпе, у такім жа тэмпе і працягваць удары 3-4 за матч, калі пабачым, будзе няблага, але ўсё будзе залежаць ад таго, як будзе развівацца лік. Гульня, я думаю, да, калі Стэнлес будзе прайграваць 0-1, 0-2, то будзе больш актыўна імкнуцца наперад, а пакуль мы правым флангам праз Данілу Гоцмана спрабуем ўсё ж такі зарабіць нешта, але не зарабляем прыкладна нічога. Ты згадаў, што ж з абоймай, што ж са стабільнасцю склада ў Стэнлеса. Давай згадаем, што 2 гады таму у складзе нашай каманды тут гулялі Віталій Загматович, яго сёння няма, але ў Крумкачах ён ёсць. Януш Ладуцька, Коскіна Міката, можа быць, пазней не ёсць на тое магчымасць. Коскіна Міката — гэта з тых, хто застаўся да гэтых дзён. Арсень Старікаў і, напэўна, Яўген Гардзейчык з Алексеем Баранавым. Гэта тыя футбалісты, якія выйшлі ў 24-м годзе тут у старце нашай каманды. Так, ёсць, канешне, у гэтым свеце нешта стабільнае, як, напрыклад, Яўген Гардзейчык, Януш Ладуцька ў складзе нашай каманды, але цікава, што Януш Ладуцька, звыклі мы да яго ў цэнтры абароны, але ў гэтым сезоне Януш Ладуцька гуляе вышэй, гуляе апорнікам, пазіцыя для яго звыклая, на гэтай пазіцыі Януш Ладуцька гуляў яшчэ да Крумкачоў, у другой, у першай лізе. Былі ж такія часы. Так, даўно гэта, канешне, было. Дыназаўры па зямлі хадзілі, а Януш Ладуцька зашмяны выступаў. І ў тым ліку забіваў у вароты футбольнага клуба Крумкачы, калі я не памыляюся. Можа, і такое было. Было такое. Мы тобой яшчэ ў той час пад стол пешкі хадзілі. Ладно, жартую, я трошку перабольшваю, сябры, але сапраўды здаецца, што Януш, ну, это нешта такая велічыня максімальна стабільная для нашай каманды. Так, і некаторыя нашы заўзятары з сумневам ставіліся да таго, ці здолее Януш Ладуцька згуляць апорнага паўабаронцу, ці яго гэта пазіцыя, але ў гэтым сезоне Януш Ладуцька гуляе пакуль што нават без заменаў. Не так шмат у нас такіх футбалістаў, толькі Арсень Пудзін, Дабішчук і вось Януш Ладуцька, 3 нашыя гульцы, якія без заменаў усе 100% гульнявога часу праводзяць пакуль што ў Крумкачах. Таму Януш Ладуцька гэта безумоўна гулец нашай асновы, і ў апошнім матчы супраць Ураджайнай даволі добра ён сабе паказаў. На пару з Алексеем Баранавым яны шмат адбораў зрабілі і вельмі дамна памаглі Ураджайную перамагчы. Я скажу так, раней, калі даводзілася часцей каментаваць, я регулярна выкарыстоўваў гэту метафору пра Януша, што мне здаецца, ён як добрае віно, да, з гадамі ўсё ж такі саспявае, робіцца лепш, таму зычым яму гэтак жа сама і працягваць, не губляць свае хуткасці і працягваць надзейна бараніць тылы нашай каманды, што без парушэння правілаў паказвае Мікіта Шыян у гэтай сітуацыі дзейнічаюць футбалісты нашай каманды, хаця відавочна незадаволеныя заўзятары пінскай каманды, але паказвае, што трэба падымаць футбалісту ў бела-зялёнай форме, і ўжо была магчымасць у нашай каманды арганізаваць сваю атаку, але ж недакладна і абараняцца мусім мы на пачатку 32-й хвіліны. Звярні ўвагу, ўжо 2/3 першага тайму мінулі. Можам нейкія высновы з табой зрабіць, мусіць, я думаю, яны будуць відавочнымі, што, конечно, першую палову тайма Крумкачы правялі актыўней, а апошнія хвілін 10-15 гульні, ну 10, напэўна, гульня ўсё ж такі падраўнялася, хаця, можа быць, зараз мы перагарнем гэта на сваю карысць. Серый не першы на мячы, Старікаў апрацоўвае, з другім дотыкам наносіць удар, не моцны, не даходзіць ён да брамы Тупілавай, але мяч застаецца за нашай камандай. І прыемна зараз назіраць за нашай камандай, зноў-такі прыемна назіраць за нашымі латаралямі, і Даніла Гоцман, і Давуд Арыпгаджыеў дзейнічаюць вельмі высока, яны ўжо так неяк на ўзроўні вінгераў дзейнічаюць, бяруць мяч, навешваюць у чужую штрафную, і здаецца, што амаль усе нашыя гульцы, апроч цэнтральных абаронцаў, зараз у атацы былі, і быў у нас момант, быў пасля гэтага шанец, таму што перахапілі мы зноў мяч. Так, зараз мяч у Стэнлеса, але, конечно, хацелася б, каб наша каманда неяк вось так агрызалася і зноўку небяспечнасці ў варот Стэнлеса стварала. Так, і зараз Стэнлес атакуе ад сваёй брамы, праз брамніка ідуць,
Ну ж такі кароткі розыгрыш абралі, што, в прынцыпе, не вельмі ўласціва нашым матчам. Да, звыкліся мы, што звычайны сапернік неяк так далёкімі ўводамі карыстаецца. Вось зараз Рымхаджыев не дацягваецца да гэтага мяча і трэба адабараняцца яму супраць Байко. Так, Антон Байко гэта быў, і Антон Байко спрабаваў, мне здаецца, прастрэліць у штрафную, але гэты прастрэл Арсень Кудзін вельмі так упэўнена перахапіў. Давуд Рымхаджыев прыгожа Давуд прайшоў, страціў ён, на жаль, мяч, але вось гульца Стэнлеса ён неяк прайшоў так на куражы, сапраўды прыгожы фінт атрымаўся. Ну, ведаеш, эфектыўнасці не хапіла к этаму дзенню, эфектнасці там было дастаткова, а вось эфектыўнасці бракавала, і ўжо зарабляе Стэнлес свой стандарт, Зміцер Абрамчук ля мяча, і што нас будзе чакаць? Магчыма, розыгрыш, магчыма, падача. Ну, Арсень Старікаў перакрывае Байко на правым флангу і такім чынам пазбаўляе Стэнлес магчымасці праз кароткую перадачу разгуляць. Усё ж такі навес, дзе у штрафную першы на мячы быў Яўген Гардзейчык, і мусіць выносіць мяч за бакавую. Страхуе яго там Коцкі на Міката, і Стэнлес свой аут будзе ўводзіць. Можа быць далёкім кідам. Зараз паспрабуюць карыстацца футбалісты пінскай каманды, а можа і не. Паназіраем з табой, да, такі далёкі ў кід. На міжы нашай штрафной, і Кудзін мусіць быць першым на мячы. Важна і яму адчуць гэты мяч, я думаю, да, бо можа трошку падмёрз, ж такі яшчэ не такое, не цёплае, не травеньскае па-сапраўднаму надвор'е. І зараз вось так далёка ўводзіць мяч Кудзін. Шмат ён спрабаваў рабіць гэта супраць ураджайнай. На жаль, атрымоўвалася не вельмі дакладна, бо некалькі разоў Арсень Кудзін вось так ці ў рукі брамніку ураджайнай Махначу, ці некуды ў аут мяч выносіў, але зараз атрымалася не так дрэнна, мяч застаўся ў нашай каманды, і ўжо вось на чужой палове, на палове поля спрабуем мы стварыць нешта небяспечнае. Цікава, што перад гэтым быў стандарт Стэнлеса, і навешваў гэты стандарт, пры тым, што Стэнлес каманда, ну, вельмі такая вопытная, шмат ветэранаў у ёй гуляе, але такі важны стандарт у важным матчы навешваў Зміцер Абрамчук, зусім малады гулец, 2007 года народжання. Вось Стэнлес такім маладым пінскім хлопцам, выхаванцам пінскага футболу таксама дае шансы, і, канешне, гэта добра, таму толькі павага гэтай камандзе, але зараз, канешне, заўзеем мы за Крумкачы. Зараз заўжды, мне здаецца, падтрымліваем мы нашу каманду, сябры. Нагадаем, глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў, дзяліцеся меркаваннем пад заканчэнне, пад канец першага тайма. Будзе ў вас хвіліна другая, час перапынку, каб все ж таки абмеркаваць нам з вами вынікі высновы гэтага першага тайму. Прызнаюсь, шчыра, моцна радуе гульня нашай каманды, і яшчэ больш радуе тое, што на фоне такога суперніка паказваем мы такого гульнёя Бука. Показвае, што корпус і габарыты яму патрэбныя менавіта для такіх супрацьстаянняў. І што, Ладучка на левым флангу, такой на пазіцыі вінгера апынуўся сітуатыўна, а вось досведу гульні вінгерам яму, можа быць, зараз не хапіла, каб больш актыўна працягнуць гэты мяч па флангу ці грамотна аддаць перадачу на абвастрэнне гэтай атакі. І мне, канешне, хочацца яшчэ раз сказаць пра Ебуку Неджы. Паразмаўляю я пра яго крыху пасля нашай атакі. Не першы раз ужо каментую ў гэтым сезоне. І, канешне, ну кожны раз просто хочацца сказаць, вось ёсць такі мем, які ж Гвардыёла круты, вось у мяне просто адна фраза, які ж Ебука Неджы круты. Зараз супраць Міколы Каляды, так, зараз становішча па-за гульнёй у Ростислава Серага, дык вось зараз той самы Мікола Каляда, пра якога мы так шмат казалі, ветэран Стэнлесу, легенда, супербамбардзір. І вось супраць яго гуляе Ебука Неджы, і Ебука Неджы сваім корпусам, ну, просто выдатна адпрацаваў і просто выдатна мяч вярнуў у нашай камандзе. Брава, Ебука, што тут яшчэ сказаць? Ты калі называеш Каляду ветэранам, я так вырашыў звярнуць увагу на ўзрост 28 гадоў этому футбалісту, ну, мне не падымаецца рука, да, назваць яго ветэранам, але прынамсі па мерках Стэнлеса вельмі даўно ён выступае ў складзе гэтай каманды, і здаецца, што якраз такі, калі не памыляюся, я, Мікалай Каляда, і трэніруе каманду Палескага універсітэта, то ён яшчэ як бы не толькі як футбаліст выяўляецца, але як трэнер мае вялікі досвед, што я ўпэўнены дапамагае яму на полі. Так, конечно, калі мы кажам пра Каляду як пра ветэрана, кажам мы пра яго перш за ўсё менавіта як пра вопытнага гульца ў сэнсе згуляных матчаў за Стэнлес. Іх ужо даўно болей за 100, вельмі сур'ёзная такая лічба. Таму, канешне, вельмі так нязвыкла, што гэты гулец, ён яшчэ
толькі яшчэ у самым такім піку сваёй эмоцыі і вельмі шмат добрых сезонаў можа у Стэнлесе яшчэ правесці, чаго мы яму магчыма і пажадаем, але ні ў якім разе не сёння. Сёння няхай Эбуканэджы і далей каляду з'ядае і далей вось так заставляе каментатараў казаць Эбуке ўсё больш і больш кампліментаў. Вельмі хочацца мне хваліць гэта гульца, вельмі усцешны я, што такі добры абаронца апынуўся ў складзе нашай каманды. Магчыма, таму што крумкачы зараз шмат забіваюць галоў у гэтым сезоне. Нашы заўзятары, калі галасуюць за лепшых гульцоў матчу, больш звяртаюць увагу на атакуючых гульцоў, але калі ласка, вось паглядзіце, як гуляе Эбуканэджы, і магчыма вы сваё меркаванне зменіце. Гэта ні ў якім разе ніякая не агітацыя, а проста парада пасачыць за добрым абаронцам. Да, і магчыма зараз у нас будзе магчымасць ацаніць высілкі і дзеяння нашага абаронца, але не ён першы на мячы. Еўген Гардзейчык сітуацыю тут часова разраджае, але гэта не значыць, што атака Стэнлеса скончана. Яшчэ адна падача. Трэба выносіць мяч за межы штрафной. Гэта і робіць Януш Ладуцька. Ведаеш, такі старая памяць цэнтральнага абаронцы надала пра сябе ведаць. Хто ў гэтай сітуацыі стрэліў? Можа быць, ты паспеў звярнуць. Нумар 97, калі я не памыляюсь. 14, здаецца. Так, нумар 14 гэта Даніил Казека. Так, два Казекі сёння ў заяўцы на сённяшнюю гульню. Сергей Казека як асістэнт галоўнага трэнера Крумкачоў, а Даніил Казека яшчэ адзін пінскі футбаліст, як паўабаронца Стэнлесу. Так, хацелася пабачыць двух Казекаў на поле, але на вялікі жаль не давядзецца сёння такога бачыць. Бо няма Сергея Васильевича у заяўцы, але прынамсі ў сезоне будзем рады яго пабачыць. Калі на тое мае сам ён жаданне, бо супраць волі, вядома, ні ў якім разе не хацелася назіраць такое. Ну што, 40-я хвіліна, літаральна 5. Я думаю, хвілінку, можа быць, дадасць рэзервовы. Хто ў нас сёння рэзервовы? Александр Дамантович з Пінска. Пабачу, можа быць, мы адзінку на ягоным табло. А можа быць, і 45 хвілінамі абмяжуюцца. І да, на Старікаве правілы зараз Байко парушаў, так па-ціхаму, ведаеш, у стылі балканскіх футбалістаў, як тыя любяць з-пад цішка тое рабіць. Ну, не паважаю я такія дзеянні, а зараз Серы, ну як так, Расціслаў апрацоўваць мяч, ну база ж гэта. Расціслаў Серы, на жаль, ужо не першы гэта раз, калі Расціслаў Серы губляе добры момант. Так, вельмі хвалілі мы Расціслава Серага ў тым моманце з голам, як добра ён трапіў браму, але вось неяк крыху вяртае Расціслаў Серы тое, што тады напрацаваў, і ўжо не больш крытычна можам мы пра гэтага нападніка казаць. Канешне, хацелася б, каб давялося нам яшчэ ў гэтым матчы Расціслава Серага за што-небудзь пахваліць, за другі гол ці за галевую перадачу, але зараз абараняецца наша каманда, ідзе небяспечна, здавалася б, навес, але навес недакладны, і Арсень Пуцін зноў уводзіць мяч ад брамы. Да, працягваем мы, сябры, назіраць за гэтым матчам, і давай, напэўна, пакуль ёсць на то на паўза, згадаем, ужо справа ідзе да перапынка, хто ж у складзе Крумкачоў можа ўзмацніць нашу гульню ў другім тайме, калі будзе у нас на тое магчымасць, бо пакуль, ведаеш, так вельмі шчыльна нас падпрыціснуў Стэнлес ля свае брамы, і вельмі важна адгуляць гэты апошнія хвіліны суха, не атрымаць гэты гол у раздзявалку, як тое кажуць, бо псіхалагічна гэта будзе максімальна непрыемна. А пакуль Баранаў на правым флангу шукае адрасата для перадачы, можа сам пойдзе абгуляць. І да Расціслава Серага мяч не даходзіць у гэтай сітуацыі. Мікалай Каляда, давай звернем увагу на гэта, адпрацоўвае не толькі ў нападзенні, але і ў абароне для сваёй каманды. Ну што, ёсць паўзы. Прыгадай, Міраслав, хто ў складзе нашай каманды можа ўзмацніць гульню? Так, сёння у нас у запасе брамнік Кірыла Шэрбін, лепшы бамбардзір чэмпіянату Менску на дадзены момант, аўтар 8 галоў Уладзіслаў Марозік, абаронца Мікіта Кухцік, Уладзіслаў Далідовіч, нападнік з вопытам гульні ў вышэйшай лігі. Напэўна, працягнем пасля кутнікаў усё ж, бо небяспечна можа быць са стандарты, спадзеемся. Эбуканэджы б'е галавой, але, на жаль, спраўляецца Стэнлес. Дык вось, Яўген Тройніч, Канстанцін Цвяткоў, наш заўзятар, наш сябра Александр Томчык, Сімур Мамедаў, Ягор Антанович, таксама рэактыўны флангавы гулец, які умее дапамагчы ў атаке, умее забіць важны гол, і Арсём Варанковіч, нападнік. Такі сёння наш запас. Як думаеш, каго з гэтых футбалістаў
І няўжо ж не было офсайду? Няўжо не было тут офсайду? Браво, кажу я Байко, бо ну запарол ён гэты момант, які прэтэндаваў на статус максімальна галявога, мусіць самая небяспечная сітуацыя для нашай брамы ў гэтым тайме, але вярнулася Байко, ведаеш, карма мусіць існуе за свае непрыгожыя дзеянні на полі ў дачыненні да Старыкова, зараз яму прыляцела, магу і так меркаваць я. Так, ну гэта, канешне, 100% момант быў. Не зусім я разумею, як Антон Байко яго не рэалізаваў, і не зусім я не разумею, чаму не было становішча па-за гульнёй у гэтым моманце, але, магчыма, штосьці у дынаміцы гульні я не заўважыў. Зараз Стэнлес будзе кутнік навешваць, і небяспечна, як жа напрыканцы тайму паціснуў Стэнлес нашу каманду. Вось гэта ўжо больш падобна на той Стэнлес, які мы ведаем, канешне. Так, і ты пытаў мяне, каго, можа быць, пабачым у другім тайме, якая замена напрошваецца. Ну, я мяркую, што Владислава Марозіка мы дакладна пабачым у хвіліне на 60-х. Гэта, ну, мне здаецца, відавочна, бо Ростик, что-то, мне здаецца, сёння свой крэдыт, ведаеш, магчымасцяў ужо скарыстаў. Хочацца пабачыць Владислава, але прынамсі зычу і Расціславу поспехаў у гэтай апошняй хвіліны першага тайма. Ось, бо сысці, ведаеш, на перапынак з лікам 2-0 пасля таго, як ледзь не атрымаў гол у сваю браму, гэта будзе максімальна задызмараліць суперніка. Я мяркую, гэта менавіта так і будзе, калі атрымаецца нам ўсё ж такі так сысці на перапынак. Зычым гэта нашай камандзе, але пакуль абараняемся мы, далёк стрэл. Але Кудзін спакойна ў гэтай сітуацыі дзейнічае, хаця адзначым Дмітрий Абрамчук, які выконвае стандарты Стэнлеса ў першым тайме, зараз класна прыклаўся да мяча. Вось напрыканцы тайму зноў будзе кутнік падаваць, і, магчыма, неяк інакш рэалізоўваць Стэнлес, і вельмі зараз уважліва трэба згуляць. Апошняя ўжо ідзе хвіліна першага тайму. Паглядзім, што зробіць Стэнлес. Напэўна, будуць падаваць. Так, ідзе падача, і Арсень Кудзін. Арсеня Кудзіна вельмі шмат працы напрыканцы гэтага тайму, канешне. І зноў Арсень Кудзін забірае мяч у рукі. Хацелася б у першую чаргу просто спакойна гэты тайм дагуляць, без аніякіх для нас прыгодаў, без аніякіх апасных момантаў у нашай брамы. Засталося ўжо, ну, неяк зусім няшмат. Трэба хлопцам зусім крыху пратрымацца і ісці ўжо ў распранальню, неяк перавесці дух і зрабіць нейкія высновы па выніках першага тайму, які атрымаўся, ну, такім спрэчным для нас, канешне. Розныя былі адрэзкі ў ім, і канец тайму, канешне, застаецца за Стэнлесам. На жаль, галоўнае, каб гэта забітыя галы не канвертавалася, і ўсё. Галоўны суддзя нічога не дадае да першага тайму, свісціць аб тым, што трэба сходзіць камандам на перапынак. Давайте крыху з вами адпачнем, і потым абавязкова вернемся, абавязкова з вами яшчэ пачуемся. Так, сябры, 1-0 на карысць нашай каманды, адпачываем.
Один, погнали. Сябры, вяртаемся на другі тайм матча Стэнлес Крумкачы. Рады вітаць вас на YouTube-канале нашай каманды, YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, дзе гэты матч для вас сёння каментую я, Алексей Трусевич, Мирослав Колас, мой сённяшні напарнік. Ось і свісток на другі тайм, які пачынаецца з лікам 1-0 на карысць гасцявой каманды, а госці сёння гэта каманда Змінку, наша каманда Крумкачы, якая выступае ў барвовым камплекце формы, і у бліжэйшай паўзе мы з Мирославом стартавы склад каманды агульчым, ён ужо нейкія змены набыў, а пакуль Баранаў мог быць першым на мячы і падвойваць лік нашай каманды, але адабараняўся Стэнлес і ўжо ў сваю атаку сыходзіць. Так, і зараз атакуе футбольны клуб Стэнлес, здаецца, але перахапіў Кудзін мяч. Дык вось, адбылося дзве замены ў перапынку сённяшняй гульні ў складзе футбольнага клуба Крумкачы. Замест Ростислава Серага ў гульню уступіў Владислав Морозик. Замена па пазіцыі. Так, працягнем пасля атакі Стэнлеса, бо Стэнлес вельмі актыўна пачынае другі тайм, і, канешне, трэба больш уважліва гуляць з футбалістамі Стэнлесу. Так, на шчасце... Як на перапынак сыходзілі, так на другі тайм і вяртаемся. На наш жаль, але, прынамсі, лагічна. Гэта, як бы, з пункту гледжання логікі матчу, ўсё як мае быць. Стэнлес мусіць спрабаваць прымаць спробы нейкія адыграцца. Таму гэта было прадказальна. А мы з табой вернемся да стартавых складаў, але як на тое будзе магчымасць, бо пакуль Кутнік. Так, конечно, не дае нам Стэнлес пакуль шансаў на тое, каб замены нашы абмеркаваць. І навешвае Кудзін выбівае за межы штрафной, але зноў Стэнлес працягвае атакаваць. І Кудзін, здавалася, забірае мяч. І зноўку абрэзка ад Кудзіна, на жаль, не першая ўжо ў гэтым годзе. На шчасце для нас нейкіх катастрафічных наступстваў гэтая памылка не мела, але чарговы кутнік у Стэнлеса, здаецца, зараз Стэнлес наб'е кутнікаў больш, чым за ўвесь першы тайм. Канешне, неяк зусім небяспечна пакуль для нашай каманды гульня выглядае. Зноў навес ад Стэнлеса. Зноў Кудзін выбівае, як быццам памяняліся ралямі каманды. Вось такі актыўны націск мы бачылі ад Крумкачоў на пачатку матчу, а тут ужо Стэнлес атакуе. Дык вось, у перапынку адбылося дзве замены. Владислав Морозик, як мы і чакалі, выйшаў замест Ростислава Серага на пазіцыі абаронцы, а таксама замест Коскіна Мікаты, нашага японскага легіянера, выйшаў нумар 24 Константин Святкоў. І тут, здаецца, выпусцілі замест такога больш атакуючага, больш крэатыўнага Коскіна Мікаты апорніка Константина Цвяткова, які ўсё ж такі больш арыентаваны на адборы, на гульню без мяча. Магчыма, гэта замена звязана з лікам, які зараз на табло. Зноў стандарт у Стэнлеса. Удар, стрэл Стэнлеса ў папярэчыну. Як жа гэта небяспечна. Ну, вось як быццам мы глядзім зноўку першы тайм, зноўку глядзім пачатак матчу, але ўжо памяняліся ралямі каманды. Гуляць яшчэ вельмі шмат, і, канешне, трэба штосьці змяняць. Бо, ну, увесь тайм мы так зусім не пратрымаемся, калі столькі будзем Стэнлесу ля свае брамы пазваляць. Слухай, але калі і пратрымаемся, то это столькіх нерваў будзе каштаваць нам з табою і заўзятарам нашай каманды, бо вельмі нервова пакуль на пачатку другога тайма. Давайте ж таки разберемся, у якім складзе наша каманда выйшла на другі тайм. Нумар 1 Арсень Кудзін, 5 Януш Ладуцька, 6 Давуд Тарыбгаджэев, 8 Арсень Стариков, 12 Бука Нэнджи, 18 Алексей Баранов, 20 Евген Гардейчик, 66 Владислав Забіщук, 77 Данила Гоцман, і як ти уже зазначав, Владислав Морозик нумар 7, а так само Константин Святков нумар 24, і Морозик на мячі, стрел, прострел, лік мог робиться 2-0. Як гэта было небяспечна, і мог дапамагчы футбаліст Стэнлеса нашай камандзе, мог замкнуць гэты прастрэл Морозика, адправіць мяч у сваю браму, і мог Морозик вось так адразу, як толькі выйшаў на поле, дапамагчы нам здабыць гол, ён дапамог нам кутнік здабыць, і зараз гэты кутнік будзе выконваць Арсень Стариков, адзін з асноўных выканаўцаў стандартаў нашай каманды. Арсень Стариков навешвае, кутнік
вельмі небяспечна, як жа зараз добра наша каманда гэты кутнік разгуляла, але, на жаль, крыху вышэй мяч пайшоў, чым брама суперніка. Значым, што Баранов наносіў гэты стрэл, але трошку бракавала, не хапіла гэтай дакладнасці ў гэтым моманце Алексею Баранову. Мы не звыкліся нават, што Лёша і галавой можа замкнуць такую падачу-перадачу, але тут ўсё ж таки зручней было ногой наносіць стрэл. На жаль, недакладны. Можа, будзем з тобой меркаваць і спадзявацца, што это прыстрэлка Баранова была, а гол у ягоным выкананні рана ці позна здарыцца ў гэтым матчы, пакуль абараняемся мы. Ну што, у Стэнлеса заўважыў ты нейкія замены? Ці, здаецца, у тым жа складзе каманда выйшла на другі тайм? Здаецца, не было заменаў і не так шмат гульцоў, як мы казалі. У Стэнлеса ёсць у заяўцы на лаўцы запасных. Магчыма, будуць нейкія замены, але ўжо пазней. І, канешне, хацелася б, каб вось гэтую перавагу наша каманда скарыстала. Ведаем мы, што праводзім мы часта другія таймы лепш, чым першыя. І, магчыма, зараз свежыя нашы гульцы, супрацьстомленых гульцоў Стэнлеса змогуць нешта зрабіць. Даніла Гоцман урываецца ў штрафную, гэта небяспечна. Даніла Гоцман зарабляе чарговы ўжо кутнік. Вось няма, на жаль, у нас зараз статыстыкі па кутніках, але калі б была, ну, абедзве каманды падалі кутніку вельмі шмат. У гэтай гульні вельмі шмат вырашаюць менавіта стандарты, як гэта заўсёды было у гульнях Стэнлеса і у тым ліку у гульнях Стэнлеса супраць Крумкачоў. І Арсень Старыкаў зноў з гэтага флангу будзе падаваць. У мінулы раз атрымалася нядрэнна, што Арсень прыдумае зараз. Арсень падае ў штрафную пляцоўку, і, казалася, ідзе мяч неяк у браму суперніка, але, на жаль, не. На жаль, зноў ад брамы брамнік Стэнлеса мяч будзе ўводзіць. Ну, давай тады згадаем, што браму гэта абараняе нумар 5 Анатоль Тупілаў, 5-й капітан каманды, Ігор Курган, 8-й Кірилл Чэпкі, 10-й Олег Курган, 11-й Антон Байко, 13-й Олег Вакулич, 14-й Данил Коздека, 17-й Иван Маюк, 44-й Миколай Коляда, 88-й Дмитрий Абрамчук, 97-й Евген Коляда, головный тренер финской команды Виталий Кириллко, а нашу ж команду футбольный клуб Крумкачи узначальвае сегодня Владимир Фомич Бушма, тренерский штаб сегодня Сергей Коздека, Константин Куимов. Я думаю, пэўныя размовы перапынку былі, бо ўсё ж таки неналежным чынам команда праводзіла апошніх хвілін 5 першага тайму. Пэўныя высновы мусяць быць зроблены, як паказаў пачатак другого тайму, можа быць і не пачутыя былі гэтыя прамовы з боку трэнерскага штабу. Стэнлес сваё спрабуе забраць і накаляе абставку. Так, магчыма, Кірылка змог лепей данесці свае думкі да футбалістаў Стэнлеса, але зараз Арсень Старыкаў спрабуе стрэліць з такой дыстанцыі. Калі б гэта быў гол, канешне, параўналі б мы Арсеня Старыкава з Робертам Карласам ці нейкім іншым легендарным выканаўцам штрафных стрэлаў, але, ну, было даволі далёка ад брамы суперніка, на жаль. Што Гоцман выбівае мяч за бакавую, спрабуе падвысіць тэмп Стэнлес, гэта заўважна, але готовы до гэтага пакуль гульцы нашай каманды. Коляда. Гардзейчык першы на мячы. На Баранова дакладна. Трэба апусціць гэты мяч футбалістам нашай каманды. Робяць яны, напэўна, адваротныя. І зараз атакуе Стэнлес, 97 номер, іншы Коляда ўжо Яўген. Але мяч, на шчасце да нас, пайшоў за межы поля і зноўку адварот. Цікава, як ад брамы будзе Арсень Пуцін у другім тайме уводзіць мяч, асабліва калі захаваецца гэты лік 1-0. Ці будзем мы далей выводзіць мяч цераз кароткія пасы, як гэта мы робім часцей за ўсё, ці будзем бачыць больш дальніх вынасаў, як, напрыклад, зараз, як мы бачылі даволі шмат у матчах супраць Ураджайнай у сённяшняй гульні. Магчыма, Арсень Пуцін неяк усё больш і больш далей ад брамы будзе старацца мяч выбіваць, каб неяк гульню ад нашай брамы адвесці, каб далей нашыя гульцы ўжо недзе на палове суперніка за гэты мяч чапляліся. І вось зараз Евген Гардзейчык ляціць наперад. Евген Гардзейчык укідвае мяч у гульню на Марозіка. Вельмі было плотна, 3 гульцы Стэнлеса супраць Марозіка, але не здолелі яны мяч адабраць, толькі аут на нашу карысць. Так, і звярню увагу на тое, што нікуды не спяшаюцца нашыя футбалісты. Тут ужо вось наколькі хутка імкліва уводзяць свае ауты футбалісты Стэнлеса і наколькі запавольваюць гэту гульню нашыя футбалісты. Не магу іх у гэтым вінаваць. Відавочна, што лік дыктуе тое, як дзейнічае наш каманд. Марозік направа на Гоцмана, што прыдумае Даніл. Класны прастрэл!
Трошку не хапіло, здається, Старикова, так? Не помиляюся. Так, это был Арсень Стариков, і хоча за все ён зараз буде наверх черговий кутник. Здається, у Владислава Морозика там перед штрафной була позиція і для удару. Ведаємо, що Владислав Морозик може пробити здалек, забивав він так, наприклад, у передсезонці за нашу команду. Тому, магчыма, больше дальніх стрілів чекаємо від його. І зараз Арсень Стариков буде подавати черговий кутник. Арсень подає, але, на жаль, вельмі далеко. Вось папярэднія кутнікі Арсень Стариков добра падаў, змог стварыць небяспеку ў брамы суперніка, а зараз неяк зусім незразумела атрымалася, на жаль. Магчыма, лепшыя кутнікі Арсеня Старикова ў гэтым матчы яшчэ наперадзе. Як ты лічыш, як будзе далей развівацца гульня ў сэнсе менавіта стандартаў, ці здолеюць крумкачы сёння забіць са стандарту, бо мне здаецца, гэта такі элемент гульні, які вельмі важны сёння, а пакуль што у гэтым сэнсе ў нас не так шмат атрымоўваецца, але нейкія падыходы ёсць да брамы суперніка. Імавернасць забіць стандарты відавочна ёсць, бо ёсць футболісты, якія могуць гэта зрабіць. Вядома, што няма Александра Варановича, які класна паказаў сябе ў мінулым сезоне, але прынамсі і Наміката, і Старикова, Намікаты зараз няма на поле, але ад Старикова мы можам чакаць шмат чаго. Ось, і я скажу так шчыра, што мне асабіста не падабаецца, што я ўсё часцей і часцей пачынаю глядзець на табло, каб зразумець, якая хвіліна ў матчы. Бо, такая, это неприемная для меня тенденция. Хочется все-таки отрываться салода от гульни команды и верить в то, что она подвоит свою перевагу, а може і потроїть у будущее, а не сочить за тим, колькі ж хвилин досталося нам назирать за гэтым матчем. На дворе у нас погоршается, сподіваюся, это отобьется якраз и на якости гульни, а не наоборот направду, что гульня у нас ще полепше, и она и так шиковна. На початку другого тайму обороняются пинские футболисты. Нет же? Такой оперативности не хапіла яму в этой ситуации прийняти рішення, але заховали оборону, заховали володання м'ячом наші футболісти і можуть поспробувати зладити позиційну атаку номер 2. Так, але вось так хутка спрабуюць вертыкальную сваю атаку правесці, забросіць на Морозіка, і было блізка, але Морозік супраць некалькіх абаронцаў Стэнлеса аказаўся, і гэтае адзінаборства прайграў. Дарэчы, калі вяртацца да тэмы пра стандарты, ёсць у нас на лаўцы яшчэ Ягор Антанович, таксама добры выканаўца стандартаў, такія вельмі моцныя у яго выходзяць давецы і вельмі дакладныя з кутнікаў. Магчыма, яго таксама сёння чакаем на полі, але пакуль наш іншы латараль, таксама моцны латараль Даніла Гоцман спрабаваў навесіць. І зараз ідзе барацьба у брамы Стэнлеса, якая скончыцца патэнцыйна небяспечным момантам. Эбука Неджи, трэба спраўляцца, Эбука Неджи, добра Эбука Неджи, выдатна, брава Эбука Неджи, у чарговы раз мы гэта кажам, зноўку справіўся з нападнікам суперніка. І вось зараз трэба спакойна мяч сабе вярнуць і спакойна правесці гэту атаку. Скандуе наш сектар заўзятараў прозвішча нігерыйскага нашага абаронцы. Вельмі часта мы узгадваем сёння Эбуку Неджи. Зноў жа звяртаю вашу увагу, заклікаю вас больш шчыльна паназіраць за нашым абаронцам. Вельмі спадзяемся, што ён дапаможа нам у другім тайме, дапаможа гэты лік захаваць, але лепей за ўсё будзе захоўваць лік, калі мы заб'ем яшчэ, тады, канешне, будзе значна спакайней. І зараз нейкая такая ўжо ідзе стычка паміж гульцамі. І, здаецца, скончваецца на тым, што Стэнлес будзе навешваць чарговы стандарт. Штрафныя ад Стэнлеса гэта заўсёды вельмі небяспечна. Зараз мы с тобой адчулі, што арганізатары, бо было выключна ціха на трибунах стадыёна Акадэміі. Мы і мусім гэта рабіць, я думаю, все часцей і часцей, калі ліг будзе захоўвацца менавіта такім. Другім тэмпам спрабуе развіць сваю атаку. А каманда Старикова трэба трошку спрабаваць перахапіць ініцыятыву ў гэтай хвіліны, бо вельмі небяспечная тэндэнцыя пакуль намяшаецца ў цягам апошніх хвілін гэтага матча. Сябры, нагадаю, скарыстаюся сітуацыяй, што можна падтрымаць нашай трансляцыі, разумею, што пакуль не да таго, але спасылка на Donation Alert чакае вас у апісанні трансляцыі. Морозик выйграе на адзінаборства, ідзе наперад, трэба ісці Морозик, і трэба ісці іншым нашым футбалістам дапамагаць Морозику. Морозик прастрэл, і зусім крыху не хапае Баранову, але мяч у нас Стариков, што прыдумаў Стариков, гэта крэатыўны футбаліст. Морозик ці замкне, не, але стрэл Ладуцькі, заблакаваны стрэл Ладуцькі,
атакі, але зноўку мяч у нас. Добра, што адказваем мы на гэтай атакі Стэнлеса сваімі контрвыпадамі, і здаецца, штосьці атрымоўваецца ў нас. І зараз зараз суддзя паказвае, што быў фол нашай каманды, і мяч вяртаецца Стэнлесу. Зноўку атака Стэнлесу, зноўку, магчыма, будзе небяспечна. Калі Стэнлес з мячом, то неяк усё больш нервова і нервова на табло мы, канешне, глядзім на гэты час, якога засталося яшчэ вельмі шмат, таму вельмі рана яшчэ гуляць неяк на адбой, вельмі рана гэта 1-0 абараняць. Стэнлес можа яшчэ некалькі галоў забіць за гэты час, таму трэба неяк больш ісці ў атаку, больш адцягваць гульню ад сваіх варот, абараняцца і утрымліваць гэта 1-0, калі мы на палове суперніка, значна прасцей. Да, і калі гульня будзе працягвацца менавіта ў такім ключы, то чакаю каля якраз 60-й, 65-70-й хвіліны заменаў ад Владзіміра Бушмы, можа быць, будуць кіраваныя на ўзмацненне абарончых рядов. Святкова зараз, здаецца, рукой згуляў, але не пабачыў гэта Мікіта Шыян. Між тым, давай у паузе таксама нагадаем, хто ж абслугоўвае гэтую гульню. Галоўны сёння Мікіта Шыян, Дзяржынску яму дапамагаюць Мікалай Казак, Зембін і дзяржынскі арбітр Яўген Клімовіч, рэзервовы сёння пінскі суддзя. Стрэл! Як жа добра выходзіў Алексей Баранаў цераз фланг, якая ж добрая прайшла перадача на Цвяткова, але у рукі брамніку Стэнлеса мяч пайшоў, і вось ужо Стэнлес рвецца па фланзе. Гэта 17-й нумар Стэнлесу. Так, і зараз аут на карысць Стэнлеса, 17-й нумар, Іван Маюк укідвае мяч. Каляда з мячом, Каляда на Маюка, і Маюк такі навес трэба Кудзіну зараз спакойна забіраць, ён гэтае робіць. Канешне, крыху кожны раз нервова, калі вось так Арсень Кудзін ляціць за мячом, ляціць і змагаецца супраць футбалістаў Стэнлеса, але пакуль звычайна у яго гэты мяч забраць удаецца. Гэта вельмі грубы фол, і суддзя дае працягнуць атаку. Трэба, як мне здаецца, пасля картку за такі фол паказваць. Але наша атака хутка перарвалася, вельмі дынамічная пайшла гульня, Каляда, Мікола Каляда навес. І што, трэба забіраць Кудзіну, Кудзін гэта робіць, як жа нервова. Цягнуцца гэтыя хвілінкі, і ў кожную хвілінку адбываецца на полі нешта цікавае, вельмі нервова, канешне, за гэтым назіраць. І Іван Маюк і Каляда ўсё больш ствараюць момантаў у нашы брамы, і, канешне, трэба штосьці з гэтым рабіць. Магчыма, зноў-такі зрабіць нейкія замены, якія б гэту гульню скарэктавалі. Нагадваем, што ёсць у нас яшчэ гульцы на лаўцы запасных, якія могуць гульню ўзмацніць, але пакуль што заменаў няма, і пакуль што вось тым хлопцам, якія зараз на полі, ім трэба змагацца, заўзятарам трэба хлопцаў падтрымваць, і неяк трэба трымацца, бо вельмі цяжкі матч. Да, слухай, мне ўжо з кожнай хвілінай все больш і больш хочацца прамяняць мікрафон заўзятара на магчымасць падтрымліваць сваю каманду больш на падвышаных тонах, бо сапраўды зараз брудна было ў папярэдняй сітуацыі, здаецца, супраць Алексея Баранова. Зараз на Старыкаве вельмі брудна згулялі футбалісты пінскай каманды. І зноўку Арсень Старыкаў, які так шмат атрымаў па нагах, па корпусе ў гульні супраць Ураджайнай. Зноўку наш тэхнічны Арсень Старыкаў, зноўку наш гулец, і ён атрымлівае вельмі брудны гэта фол, і я не разумею, як Стэнлес пакуль што абыходзіцца без жоўтых картак, трэба нешта арбітру з гэтым рабіць. Так зараз жа была жоўтая, мне здаецца, можа, мы з тобой прасупалі, але здаецца жоўтая, я такі не звярнуў увагі на... Так, судзячы па рухах арбітру, магчыма, паказаў ён усё жоўтую у гэтай сітуацыі. Так, было гэта не зусім заўважна. Калі жоўтая картка была паказана ў гэтай сітуацыі, то цалкам гэта справядліва. Так, і зараз атаку спрабуем зноўку развіць, але хутка яна скончваецца пасля абрэзкі Цвяткова, і зноўку трэба абараняцца. Буканэджы трэба адпрацаваць, Бука гэта робіць. Цвяткоў не губляе мяч. Цвяткоў добра згуляў у гэтым моманце. Гоцман на фланзе, Гоцман спрабуе вывесці. І як жа прэсінгуе Стэнлес, як жа актыўна на ўсім полі Стэнлес прэсінгуе нашых гульцоў. І вось Арсень Старыкаў, атрымаўшы па нагах, зноўку ляціць наперад. Арсень Старыкаў надаву удары врачыю. Гэта небяспечна, трэба з гэтым нешта рабіць. На жаль, губляе мяч. І вось ужо Стэнлес
просто моментальна стараецца перайсці ў свае вертыкальныя контратакі. Ведаем мы гэты стыль Стэнлесу, і зараз Стэнлес такі узорны контратакуючы футбол, канешне, дэманструе, і трэба нам прызвычайвацца да гэтага футболу, трэба нам прызвычайвацца гуляць менавіта вось супраць такіх каманд у фінальных раундах другой лігі. Іншых каманд не будзе, усе каманды не дадуць уздыхнуць ні на хвіліначку, і, канешне, будзе вельмі цяжка, таму вось гэты кубкавы матч, гэта добрая школа, добрая падрыхтоўка для нашых хлопцаў да далейшай барацьбы за галоўны трафей другой лігі, а наша мэта ў гэтым сезоне толькі такая, іншай, канешне, быць не можа. Так, здаецца, на сустрэчы заўзятары Владзімір Буш магучыў мэту на гэты сезон. Перамога ва ўсіх турнірах, не выключаючы Кубка Беларусі. Паглядзім, як яно будзе. Да, пакуль трэба зрабіць першы крок, гэта адолець сённяшняга суперніка з Пінска, хаця гульня пакуль складаецца максімальна складана ў другім тайме, відавочна гэта. Я яшчэ, ведаеш, прыгадаю факт, калі мы ўжо апошнія хвіліны часцей згадваем галоўнага арбітра, то даводзілася яму кантактаваць з Крумкачаем. Было гэта ў фінале другой лігі сезона 2023. Ён быў рэзервовым арбітрам на стадыёне Дынамо Юні, дзе Крумкачы, на вялікі жаль, у дадатковы час зазналі перамогу, дакладней, в серыі пенальці зазналі паразу супраць Партызана. Не супраць Партызана, это ў 22-м годзе супраць Невы. Фінальны матч у якасці рэзервовага арбітра абслугоўваў, трошку ўжо паплыў я. Як і надвор'е наше, да, на такой вельмі пераменлівае, то у нас сонца з тобой зірнула, то дождж. Я думаю, футболісты трошку кайфуюць ад гэтай перамены, бо на полі гэта адчуваецца яшчэ больш прыемна. І ведаеш, вельмі такі моцны быў вецер, літаральна некалькі хвілінак назад. Трыбуны гэтага невялічкага стадыёна ніяк не абараняюць каментатараў і гледачоў ад гэтага ветру. Я думаю, яшчэ мацней гэты вецер на полі адчуваюць гульцы, адчуваюць яны, калі працуюць з мячом. І я нават не ведаю, на карысць каго можа быць гэты вецер. Марозік трэба рэалізоўваць! Марозік забівае, калі ласка! Януш Ладуцька! Калі ласачка, гол! Гол, Януш Ладуцька! Ось неяк пераламілася гэтая гульня, неяк казалася, што ўжо ўсё спынілася гульня, што ўжо згубленая дынаміка эпізоду. Але Владзіслаў Марозік аказаўся насупраць брамніка. Владзіслаў Марозік, магчыма, згуляў не вельмі няўдала, магчыма, прабіў у галкіпера, але Януш Ладуцька вельмі ўдала аказаўся на пазіцыі такога нападніка. Януш Ладуцька, апорны наш паабаронца, які дапамагае нам у атацы. І Януш Ладуцька дакладным стрэлам робіць лік 2-0. Вельмі эмацыйны матч. І, канешне, зараз глядзець ужо значна прыемней, але успамінаем, як казаў Олег Дулуп, пра якога я ўзгадваў у першым тайме. 2-0 самы слізкі лік у футболе, таму, канешне, трэба не губляць канцэнтрацыі і ні ў якім разе да сваёй брамы не прыціскацца, трэба працягваць гуляць далей. Ну а мы віншуем вас з другім голам і віншуем нашага капітана Януша Ладуцька, нашага незамянімага капітана. Януш вялікі умніца, які дапамагае нам ужо шмат сезонаў і, спадзяемся, будзе дапамагаць яшчэ і яшчэ. Так, і зараз будзе аут на нашу карысць. Канешне, вось зараз уже значна прыемней назіраць за футболам. І, канешне, нашы заўзятары ўжо неяк узбадрыліся, крыху прыціхлі заўзятары Стэнлеса. Канешне, зараз не вельмі прыемна ім назіраць за лікам. І, здавалася, шла такая гульня, што магло ўсё пайсці ў любы бок, магла гульня перайсці зусім па іншаму сцэнарыю, мог Стэнлес зраўняць, але Януш Ладуцька. Януш Ладуцька, гэта, канешне, вопыт, гэта, канешне, яго магутны досвед другой лігі. І вось зараз зноўку атакуюць наш хлопец. Арсень Старыкаў, як тэхнічна Арсень Старыкаў, і ў падкаце спраўляюцца з гэтым, але Крумкачы працягваюць атакаваць. Яўген Гардзейчык зноўку падкат ад Стэнлесу, і здаецца падкат чысты, без фолу гуляе абаронца Стэнлеса Олег Вакуліч. Я такі хачу падзячыць заўзятарам, гледачам нашай трансляцыі за шматлікія данаты, якія мы ўжо атрымалі ў гэтым матчы. Гэта вельмі успешна, сябры, давайце гэтак далей падтрымліваць нашу каманду, нашай трансляцыі. Успешна, што не гледзячы на 2-0, мы зараз у гэтай хвіліны ўсё роўна на палове суперніка і спрабуем закрыць гэты матч. Да, і ўжо бачыш эмоцыі не трымаюць у сабе футбалісты Стэнлеса. Калі не атрымліваецца на поле, то гэта выяўляецца ў такіх актыўных паводзінах. І гэта можа толькі цешыць нас з табой. Галоўнае, каб не дайшло да грубасці з боку суперніка. Іван Маюк у этой сітуацыі сапраўды правілы парушае і не стрымлівае сябе. Я думаю, неўзабаве за такія праявы эмоцый можна і жоўтую картку атрымаць.
Так, і абяцалі мы чытаць чат трансляцыі. На жаль, не можам мы гэта рабіць вельмі часта, бо, канешне, гульня вельмі нервовая, і сочым мы толькі за гульнёй. Перадавалі нам привет з Кутаісі, привет таксама... Гаварджоба, да? Так, вялікая Гаварджоба ў гэты слаўны грузінскі горад. Спадзяемся, надвор'е у вас значна лепей, чым у нас. Таксама кажуць тут у каментарах, што крумкачы гуляюць на роўных супраць каманды першай лігі. Стэнлес пакуль што каманда другой лігі. І крумкачы пакуль што каманда другой лігі. У абедзвюх выпадках, канешне, кажам пра пакуль што. І вось зараз Алексей Барану, трэба вырашаць, напэўна, гэту гульню. Алексей Барану! Гол! Алексей Баранов 3-0 робіць лік! Гэта неверагодна, сябры. Я не ведаю, як гэта каментаваць. Ну, шчыра кажучы, было вельмі цяжка прадказаць, што вось такі лік будзе. Памятаем мы пачатак другога тайма. Памятаем мы, як усё гэта пачыналася складана для нашай каманды. Колькі было момантаў у Стэнлеса. Але вось так хутка забіваць Януш Ладуцька, забіваць Алексей Баранов, наша апорная паўабаронцы, якія вельмі часта дапамагаюць нам атацы, дапамаглі зараз і робяць лік ужо 3-0. Вялікі дзякуй нашым хлопцам, вялікі дзякуй нашым заўзятарам. Канешне ж, працягваем гуляць і ўжо чакаем. Крыху больш за 20 хвіліначак засталося. І, канешне, хацелася б, каб нашыя хлопцы лік атрымалі, а магчыма заб'юць яшчэ і яшчэ на гэтым куражы. І вось зараз Арсень Старыкаў можа што-небудзь прыдумаць. Арсень Старыкаў прастрэл. Вось зараз магло быць 4-0, і гэта, канешне, было б ужо зусім нейкае свята, але губляе Константин Святкоў гэты момант. Нельга, канешне, гэта рабіць. Гэта момант, які 100% трэба было рэалізоўваць. Трэба больш уважна ставіцца да такіх момантаў, нават пры такім буйным ліку. А чуваеш гэты пах у паветры, Міраслаў? Это пах помсты, да? Пах рэваншу за тыя паразы года 24-го. Вельмі успешна бачыць такі лік. І вельмі цешыць, што гэта здабыта ў матчы супраць такого суперніка. Хаця мы з табой не спяшаемся рабіць выснову. Вядома, що гуляць больш за 20 хвілін. Я, як заўзятар Ліверпуля, памятаю, што гульню можна перагарнуць і за 6 хвілін. Да, мы не ў Стамбуле, мы ў Пінску, але прынамсі рознае здараецца ў футболе. А па-другое, яшчэ адзначу, казаў я цягам другого тайма, што прыстрэльваецца Баранов, Лёша прыстрэліўся і сваю зброю наладкаваў належным чынам. 3-0, гэта тое, што я мог так вельмі не смела, да, меркаваць наконт сённяшняга матчу, але лік пакуль... Не ведаю, па гульні яго ты, як ты лічыш? Як мне здаецца, канешне, не па гульні, шчыра кажучы, і не па гульні у тым сэнсе, што шансуе нам, але, магчыма, не шансуе, магчыма, нашыя гульцы проста больш уважна паставіліся да сваіх момантаў. Шмат было момантаў у Стэнлеса, і, здаецца, заслугоўваў Стэнлес як мінімум гол, але у такіх матчах справядлівасць гэта ўвогуле такое нейкае даволі умоўнае вызначэнне. І зараз замена адбываецца ў складзе футбольнага клуба Стэнлес. Нумар 13 Олег Вакуліч поле пакінуў. У гульню уступае нумар 12 Ілля Літвінчук. Цікавы, дарэчы, факт. На полі у нас зараз ёсць дзве пары братоў. Ёсць у нас Ігор Курган і Олег Курган. Ёсць у нас Яўген Каляда і Мікола Каляда. А магла б быць у тэорыі яшчэ і трэцяя пара братоў у складзе футбольнага клуба Стэнлеса, бо у Іллі Літвінчука ёсць старэйшы брат Александр Літвінчук, які таксама з'яўляецца гульцом Стэнлеса, але сёння Александр Літвінчук не заяўцы на матч, а вось Ілля Літвінчук, малады хлопец 18 гадоў, паспрабуе дапамагчы сваёй камандзе, але нашыя хлопцы могуць на гэта адказаць. І вось зараз добра шоў гэты заброс наперад, але перахапілі яго гульцы Стэнлеса. Вось я бачу, што ёсць заўзятары Стэнлеса, якія ўжо сышлі з трыбун пры ліку 3-0, страцілі веру ў сваю каманду, але, ну вось, калі мы будзем гуляць так, як зараз, здаецца, пенальці. Я не разумею, за што ставіць пенальці суддзя. Паказвае ён, што Ебука Неджы фаліў на Міколе Калядзе якраз. І, ну, гэта нейкае вельмі сумнеўнае пенальці. Вось якраз пад мае словы пра тое, што гульня яшчэ не скончана, суддзя чамусьці паказвае на 11-метровую адзнаку нейкае вельмі спрэчнае рашэнне суддзі, якое я пакуль, ну, зусім не разумею. І лепшы бамбардзір Стэнлесу Мікола Каляда супраць нашага брамніка Арсеня Кудзіна. Паглядзім, канешне, вельмі непрыемна, што суддзя такое прызначыў. Крыху не хапае Арсеню Кудзіну, каб забіць каб адбіць гэты пенальці, на жаль.
Микола Каляда б'е ўправа ад сябе угол, і Арсень Кудзін угадаў, куды будзе біць Микола Каляда, крыху не дацягнуўся. Лік 3-1, лік ужо не такі прыемны для нас, хаця, канешне, пакуль што пераможны. Спадзяемся, што вось гэты лік нашым хлопцам неяк верне цвярозасць, і нашым хлопцам нагадае, што гульня яшчэ не скончана, гуляць яшчэ шмат, і, канешне, трэба неяк больш важліва гуляць. Так, арбітр можа паставіць вось такое спрэчнае пенальці, але трэба з гэтым нешта рабіць, трэба больш важным быць. І вось зараз пабеглі нашы хлопцы ў атаку. Мажліва, хутка атрымаецца адказаць. На жаль, не. Якая ж нервовая атрымоўваецца сёння гульня. Вось здавалася, толькі мы ўздыхнулі з нейкай невялічкай палёгкай, і зноўку 3-1, зноўку лік такі вельмі небяспечны, які застаўляе нас, усіх заўзятараў крумкачоў, вельмі нервавацца сёння. Ну так, я думаю, побольше зараз заўзятараў гледачоў у нашай трансляцыі, бо інтрыга вяртаецца ў гэты матч. Пераглядзеў, была ў мяне магчымасць паўтор моманта, за які быў прызначаны пенальці. Ну, скажу шчыра, рабіў гэта з тэлефоны. Ну, падарыце мне акуляры, калі ласка, каб я разгледзеў там пенальці, але, можа быць, з большага манітора, лепшай якасці, сябры, моя выснова была б зваротнай. Хто вось глядзіць гэту трансляцыю, пераглядаў гэты момант, подзяліцеся ўражаннем, быў пенальці, адкуль ён там взяўся, можа быць, я нешта не дагледзеў, не сорамна ў гэтым прызнацца. Так, і зараз футбалісты крумкачоў будуць уводзіць мяч з аута, уводзяць наперад на Баранова. Баранов бяжыць наперад, трэба хлопцам нашым дапамагчы Баранову, бо адзін з усім Баранов. Так, дапамагаюць, Арыбгаджыев спрабуе прастрэліць, але прастрэл перахопліваюць. І вось зараз трэба Арсеню Кудзіну, напэўна, упэўнена ўступаць гульню. Ён гэта, здаецца, робіць. Канешне, зноўку будзе нервова назіраць за гульнёй. Вельмі спрэчнае такое пенальці, аднаўляе інтрыгу матча, і, канешне, можа Стэнлес крыху так зматываваць ісці наперад. Парушэнне правил з боку Евгена Гардзейчыка, ёсць жоўтая картка. І трэба быць больш пільным Яўгену, каб раптам не нарвацца на другое папярэджанне і не пакінуць сваю каманду ў меншасці. Адказна ў яго пазіцыі ў цэнтры абароны. І прынамсі рыхтуецца замена ў складзе крумкачоў, як мне здаецца, рыхтавалася, не бачу, двайная нават будзе. Егора Антоновича бачу, пазнаю аблічча, хто другі футбаліст такі з'явіцца. Нумар 13 Мікіта Кухцік, цэнтральны абаронца, і атрымоўваецца флангавы абаронца выйдуць, і магчыма якраз у абароне нашу гульню напрыканцы матчу узмацняць. Зноўку апасны момант у Стэнлеса, небяспечна, але значна вышэй варот. Цікава будзе паназіраць, замест каго выйдуць нашыя новыя гульцы, вельмі хутка мы гэта ўбачым. Ужо дае дазвол на гэтую замену. Давуд Арыбгаджыев поле пакідае, но это відавочная замена на Егора Антоновича. Хто ж будзе тым другім футбалістам? 18-й нумар Алексей Баранов на Кухціка. Зараз будзем разбірацца, што за перастаноўкі адбудуцца ў нашым складзе. Бо цэнтральны абаронца мяняе футбаліста групы паўабароны. Так, цікава. І зараз у нас на полі ось наша 5 цэнтральных абаронцаў, здаецца, усе яны зараз на полі. Буканэджы, Евген Гардзейчык, Владзіслаў Дабішчук, Януш Ладуцька, зараз яшчэ і Мікіта Кухцік. Напэўна, хутчэй за ўсё, двое з гэтых цэнтральных абаронцаў складуць пару апорных паабаронцаў, і будзем мы такім вось вельмі абаранительным складам ужо гуляць напрыканцы гэтай гульні. Ну, я не буду супраць абсалютна, калі каманда бярэ такую абарончую тактыку. Галоўнае адстаяць лік у гэтай сітуацыі. Прагматызм у футболе ніхто не адмяняў. Мы за яскравыя матчы, але часам трэба ахвяраваць яскравасцю на карысць выніка. Гардзейчык адабараняўся супраць Маюка, і якая у нас ужо 77-я, здаецца, хвіліна на гадзінніку, трошку больш за 10 хвілін, плюс час дададзены. Я думаю, хвілін 15 назіраць нам яшчэ гэты матч. Зайтрошу я нейтральны. І Владзіслаў Марозік трэба бегчы наперад. Владзіслаў Марозік побег ад нумара 14-го Стэнлесу. Владзіслаў Марозік бяжыць. Трэба дапамагчы Марозіку. Адзін Марозік супраць гульцоў Стэнлесу аддае на Старыкова. Добра, Старыкаў прастрэл, і гэта небяспечна. Цятков! Константин Цятков! 4-1! Ну, оставалася, толькі з'явілася гэтая надзея ў Стэнлеса. Але калі вось так гуляе наша каманда, ну ніякі арбітр
арбітр аніякімі вось гэтымі спрэчнымі рашэннямі не дапаможа Стэнлесу, бо крумкачы гуляюць ну просто выдатна зараз. А мы казалі пра Цвяткова, казалі, што неяк ён зусім незразумела не забіў у пустую просто браму ворот суперніка пры ліку 3-0 на нашу карысць. Вось зараз такі здавалася б крыху цяжкі момант гэтага матчу. Константин Цвяткоў б'е з вострага угла, і гэта 4-1 лік на нашу карысць. 4-1 слаўны лік такі, добры, разгромны. Асабіста мне ён прыгадвае нашу разгромную перамогу над менскім Дынамо ў вышэйшай лізе. Але, канешне, калі мы гэты лік зробім яшчэ больш буйным, то ніхто супраць дакладна не будзе. Да, выносім трошку ножкамі наперад мой Стэнлес сёння, за гэтым одна асалода назіраць. Шкада, што толькі Кудзін браму сваю сухой сёння не утрымаў, але прынамсі не будзем спяшацца з высновамі. Я так ужо трошку на пафасе прамаўляю пра тое, што выносім ножкамі наперад, але 12 хвілін ці колькі там яшчэ ёсць у Стэнлеса, каб вярнуцца ў гэтую гульню, прынамсі забіць яшчэ гол. І ўжо +2 не такая надзейная перавага ў ліку, але мы максімальна не зычым гэтага суперніку. Так, і зараз цікава паназіраць за гэтай гульнёй. Так, працягнем пасля атакі Стэнлеса. Так, вельмі небяспечна Мікіта Кухцік выносіць. І зараз суддзя паказвае гульцу Стэнлеса, што трэба ўздымацца. Ну, сапраўды, хлопцы, ужо другі такі пенальці ніхто вам, здаецца, не дасць, таму трэба гуляць, трэба неяк забіваць з гульні. Дык вось, аб чым я казаў? Казаў пра тое, што 5 цэнтральных абаронцаў у нас зараз на полі. І, здаецца, вось у гэтай сітуацыі Константин Цвяткоў, такі вельмі абарончы апорнік, ён зараз дзейнічае як атакуючы паўабаронца. Так, атрымлівае жоўтую картку Януш Ладуцька зараз. Што такі, я не зразумеў, що ракаць за размовы, ну не звычайна шапку. Так, хутчэй за ўсё за размовы з арбітрам Януш Ладуцька атрымаў жоўтую. Ну, шчыра кажучы, крыху ўсё роўна зараз на гэтую жоўтую. Дык вось Константин Цвяткоў пайшоў наперад, пайшоў на пазіцыю атакуючага паўабаронцы, і стоіла яму перайсці на гэтую пазіцыю, адразу Константин Цвяткоў свой дэбютны гол за крумкачы забівае, з чым яго, канешне ж, віншуем. Так, усцешна за Константина, і наогул, калі да гэтага матча рыхтаваўся, так звярнуў увагу, што вельмі так аднародна размеркаваныя галы ў нашай камандзе, калі не казаць пра Владислава Морозіка, а так досыць роўна размеркаваны, шмат футбалістаў па адным голе, там трошку па два, як бы кожны можа забіць у складзе гэтай каманды, што не можа не радаваць. Няма такого крену, ведаеш, як быў, калі у нас Сергей Лунько гуляў, да, калі шмат галоў было завязана менавіта на гэтым нападніку нашай каманды, а без яго даводзілася вельмі цяжка. Так, і зараз ідзе навес ад Стэнлеса, Стэнлес не здаецца, Стэнлес ідзе наперад. Гэта зразумела, і Мікола Каляда зараз небяспечна у нашу штрафную пляцоўку мяч адпраўляў. Але Арсень Кудзін пакуль што гуляе даволі ўпэўнена. Арсень Кудзін так не пацягнуў пенальці, але быў блізкі да гэтага. І, канешне, сплюнем 3 разы цераз наше левае плячо, але пакуль гульня Арсеня Кудзіна выглядае так, як яна і павінна выглядаць для такога вопытнага галкіпера з багатым досведам не толькі другой, але і першай лігі. Да, і давай адзначым, ты згадаў прозвішча Мікалая Каляды, але давай адзначым, што гэта найлепшы бамбардзір мінулага розыгрыша Кубка Беларусі. І ў гэтым на ягоным рахунку ёсць 2 мячы, але мусіць крумкачы робяць всё, каб Мікалай Каляда не паўтарыў сваё леташняе дасягненне і не стаў найлепшым бамбардзірам Кубка 26-27. Можа быць, гэта будзе нехта з нашых футбалістаў, паназіраем за гэтым. Але пакуль трэба рабіць вынік гэтага матчу і закрываць яго канчаткова. І зараз зноўку Константин Цвяткоў ўжо актыўна так ідзе наперад. Дабішук, ужо наш цэнтральны абаронца, таксама так высока апынуўся. І зараз была перадача на Каляду, але Яўген Гардзейчык згуляў выдатна, і Яўген Гардзейчык гэтую перадачу перахапіў. Арсень Старыкаў, выдатны адбор, выдатны Арсень. Гэта фол, гэта, канешне ж, фол. Я не ведаю, чаго зараз узбіраецца гулец Стэнлесу. 44 і 97 нумар Стэнлесу пайшлі да арбітру, штосьці яму расказваюць. Ну, калі гэта не фол, калі гэта не жоўтае, то што тады ўвогуле жоўтае? Яўген Каляда зараз якраз атрымоўвае жоўтую, і атрымоўваецца, што 2 Каляды, 2 браты пайшлі на арбітра, узмушаныя гэтым рашэннем суддзі, але рашэнне, на мой погляд, цалкам лагічнае. Жоўтая
желтая картка, номер 97, Евген Коляда. Потерпел больше. Все логично, а коли Стенлеса, то не логично. Да, незадоволенасць выказваюць нам заўзятары Стэнлеса, вось, замест того, каб падтрымліваць сваю каманду, прынамсі, гэта было б лагічным. Дык вось, пацярпеў у гэтай сітуацыі больш за ўсіх, мне здаецца, Олег Курган, які досыць так балючы сутык пацярпеў у гэтым моманце, да? Зычым здароўя гульцу Стэнлеса, не хацелася, каб траўмамі канчаўся гэты матч, а ўсё ж такі прыгожай гульнёй. Так, і зараз ідзе навес у штрафную пляцоўку Стэнлеса, Гоцман. Так, і зараз Владислав Дапішук змагаецца за гэты мяч. Змагаецца, крыху не атрымалася. Так, і зараз так пераходзіць мяч ад адной каманды да другой. Эбука Неджа скідвае яго назад, і трэба нашым хлопцам спавяць за гэтым мячом. Хлопцы аддаюць назад на Арсеня Кудзіна. Арсень Кудзін на левы фланг, мяч зараз у Эбукі Неджы. Эбука на Яўгена Гардзейчыка. Яўген Гардзейчык на Данілу Гоцмана. Даніла Гоцман. Спокойно контролюють, да, мяч наші футболісти, успішно за гэтым назіраць. І тут може Цвятков включить свою п'яту, ці яку шосту передачу. Марозік, Дебіщук, зверні увагу, як високо, може бути, Дебіщука підняли трошечку гэтыя хвилини матча, а пакуль Марозік за кошт дріблінга спрабуе пройти суперника. Хто будзе першым, хто забіде гэты падбор? Дебіщук направо, там той жа Марозік, лад сам, ці можа пашукае адресата. Ёсць побач Старікаў, але не даходзіць мяч да Арсеня, і Стэнлес. І зараз Куркачы з мячом. Януш Ладуцька, працягваецца наша атака. Януш Ладуцька назад на Эбуку Неджы. Эбука Неджы на Арсеня Старыкова. Арсень Старыков. Прастрэл. На жаль, неўдалы. Вельмі я ўсцешны тым, як нашы хлопцы ўжо пасля 80-х хвіліны, нават пры такім буйным ліку ідуць наперад. Арсень Кудзін. Спокойно, Арсень Кудзін выдатна. Яму ліманада ў другой руцэ не хапіла, каб яшчэ больш спакойным ён выглядаў. Які ж спакойны сёння Арсень Кудзін, выдатная гульня сёння ад яго, прыемна яе назіраць. І зараз Куркачы працягваюць мяч кантраляваць. Хацелася б, канешне, яшчэ паназіраць за голам Куркачоў сёння, было б гэта вельмі прыемна. Але зараз ідзе прастрэл у штрафную Стэнлеса. Зараз гэты прастрэл перарываюць гульцы Стэнлесу. Ведаеце, вельмі шмат так апісвае падзеі на полі, бо неяк зараз вельмі горача неяк на трыбунах. Вельмі такая гарачая ідзе перапалка славесная паміж заўзятарамі Стэнлеса і Куркачоў. Але давайте лепш паназіраем за футболам. Вось зараз паназіраем, калі не памыляюся, за чарговым кутнікам Куркачоў. Двойная замена чакае нас у гэтай паузе. 12-й нумар, гэта Эбука Неджы поле пакіне. Замест яго ў гульню уступіць нумар 36-й Александр Томчык. І яшчэ одна замена, я так бачу, Сеня Старікаў поле пакіне, і замест яго з'явіцца Яўген Тройніч. Двойная замена, все логично, напрыканцы матчу можа быць даць гульнявую практыку Тройнічу, ну, Александру Томчыку таксама яна не зашкодзіць. І можа быць паберагчы Сеню Старікава, да, па такой гульні, вельмі кантактнай, вельмі часам брыдкай, бо ўсё ж такі ў выходны матч гуляць супраць Туркспора, і агулам на Сеню разлічваем у гэтым сезоне. Была замена і ў Стэнлеса, можа быць, ты паспеў звярнуць увагу, хто там на поле з'явіўся. Нумар 17 сышоў у Стэнлеса, Іван Маюк, з'явіўся нумар 20 Кірыл Кірылка. Цікава, ці мае ён пэўна сваяцтва з галоўным трэнерам? Магчыма, і мае. Так шмат братоў ёсць у складзе Стэнлеса. І зараз Куркачы атакуюць. Цікава, што выйшаў сёння Яўген Тройніч, які дэбютуе ў афіцыйных матчах за футбольны клуб Куркачы. Раней на полі не з'яўляўся Яўген Тройніч. І Александр Томчык. Александр Томчык, наш вялікі заўзятар, які шмат дапамагае нашай камандзе. І вось Александр Томчык. Дебіщук быў блізкі да таго, каб свой рахунак папоўніць голам, але рыкашэт не на карысць нашай каманды атрымаўся, але прынамсі кутнік зарабілі, і гэта ж пяцёрка цэнтральных абаронцаў, пра якую ты казаў, ну ўжо Неджы поле пакінуў, але чацвёрачка высокіх хлопцаў можа быць зараз і здолее забіць пяты мяч у браму суперніка. Як я хацеў сказаць, пасля другого ці трэцяга гола галы сёння не пахнуць, да, розныя, яны былі не ўсе прыгожыя, але прынамсі сапраўды не пахнуць. Неважна які, галоўнае, што на карысць нашай каманды. Яшчэ адзін аут, здаецца, таксама на нашу карысць. Хто там
Антонович хутенька уводзіць мяч. Давай аддамо належнае хлопцам нашым, што не зацягваюць гульню, нягледзячы на лік на табло. Гэта таксама дарагога варта. Мне здаецца, што пры гэтым ліку 4-1 наши хлопцы уже крыху так гуляюць просто ў той футбол, які ім прыемна гуляць. Хлопцы атакуюць, сёння ў іх усё атрымоўваецца. Выдатна, канешне, за гэтым назіраць. Можам мы сёння нават нечакана вельмі даць гульнявую практыку нашим, зусім ужо рэзервовым гульцам. Канешне, калі перад матчам мне сказалі, што сёння Александр Томчык з'явіцца напрыканцы гульні, то крыху б я не паверыў, але магчыма, Александр Томчык тренируется ён з нашай камандай, шмат праводзіць трэніровак, і магчыма, Александр Томчык, дзякуючы гэтаму, ўсё больш гульнявой практыкі будзе атрымоўваць у гэтым сезоне. Тым часам Мікіта Кухцік атрымоўвае жоўтую картку. Шчыра кажучы, зноў-такі ўжо ўсё роўна. Гульня набліжаецца да свайго лагічнага заканчэння. І зараз трэба просто добра адабараняцца супраць гэтага кутніка Стэнлесу. Ужо масава ідуць заўзятары з трыбун, зусім крыху засталося гуляць. Стэнлес навешвае неяк вельмі нізка. Каляда спрабаваў запхаць мяч у браму нашай каманды, але толькі яшчэ адзін кутнік атрымалася зарабіць, і ўжо час няўмольна набліжаецца да 90 хвіліны. Трэба будзе звярнуць увагу, колькі ж дадасць рэзервовы, якую шыльдачку падыме над сваёй галавой, а пакуль абараняемся мы. Класны мяч замітусіўся ў штрафной, але да брамы яму было далёка. І фіксуе парушэнне правілаў галоўны. На газоне Гардзейчык. Трымаецца Еўген за галаву. Так, зараз Гардзейчык у стане. Спадзяемся, ўсё добра будзе з нашым цэнтральным абаронцам. Здолее ён працягнуць гульню, а ніякіх траўмаў не палучыць. Цікава, ці ўвогуле дадасць арбітр нешта ці не. І бачу я, што дадае ён 2 хвіліначкі, зусім крыху, такія сімвалічныя 2 хвіліначкі. Разумее, што ў гэтым матчы, здаецца, ўжо ўсё ясна. Вось зараз, напэўна, мы ўжо можам пра гэта казаць упэўнена. І гульня просто цягнецца да свайго лагічнага заканчэння. Таму заклікаю заўзятару просто насалодзіцца гэтым момантам. 4-1, разгромная перамога супраць Стэнлеса, супраць такой моцнай каманды. Перамога на вельмі складанай выправе. Віншуем нашу каманду. Сёння было вельмі прыемна назіраць, і такія сапраўдныя, шчырыя, яскравыя эмоцыі ад сённяшняга футбола, я спадзяюся, усе нашы заўзятары сёння атрымалі. Да, сябры, калі паспееце, напішыце, каго вы лічыце найлепшым гульцом у сённяшнім матчы. Цікава будзе нам гэта пачытаць у чаце гэтай трансляцыі. У любым выпадку дзякуй усім, хто сёння глядзеў гэты матч з намі. Яшчэ 2 хвілінкі нам назіраць гэты матч, 2 хвілінкі, якія, напэўна, ўжо наўрад ці здолеюць нейкім карэнным чынам змяніць хаду гэтага паядынку, які развіваўся сёння выключна. Зараз ужо нейкая жорсткасць пайшла крыху непатрэбная. Напрыклад, зараз нейкую стычку, дзе Канстанцін Святкоў. Канстанцін Святкоў, калі ласачка, не трэба гэтага рабіць. Усё, крумкачы сёння перамаглі. Трэба супакоіцца зараз нашым хлопцам, бо ўсё, навошта гэтыя чырвоныя карткі, дыскваліфікацыі. Давайте прыгадаем наш мінулы сезон. У 1/32 фіналу перамаглі мы Бабоўню на выправе 2-1, і там адразу 3 чырвоныя карткі атрымалі карткі, атрымалі дыскваліфікацыі, якія ў тым ліку пайшлі на фінальны этап. Навошта яно нам? Просто трэба гэтую гульню дагуляць, і ўжо заўтра мы даведаемся, з кім крумкачы згуляюць у 1/16 фіналу супраць суперніка з вышэйшай лігі, і спадзяемся, што там усе нашы хлопцы змогуць нам дапамагчы. Канешне, там дапамога кожнага з нашых гульцоў будзе вельмі патрэбная. А я толькі адзначу в этой сітуацыі, як класна не толькі ў футбольным плане, у плане сваіх дзеянняў на полі, але менавіта по футбольнаму зараз павёў сябе Еўген Гардзейчык, да? Класна на такіх на правах віцэ-капітана Цвіткова адцягнуў ад гэтай сутычкі, ад гэтай сітуацыі, каб не справакаваць яшчэ большае падвышэнне градусу на полі. За гэта Женю сапраўдная падзяка. Мяркую, рана ці позна стане ён капітанам нашай каманды, гэта пытанне выключна часу. Алексей, пакуль ёсць у нас яшчэ зусім крыху часу, на каго б хацеў трапіць у 1/16 Кубку Беларусі? На тую каманду, якую мы пройдзем, а так не важна на каго. Калі ўжо канкрэтызаваць, то прыемна было б, напэўна, згуляць на нейкай добрай арэне, хаця я не ведаю, тут мы будзем гуляць прымаць суперніка, напэўна, хутчэй за ўсё, але калі была магчымасць гуляць на стадыёне суперніка, то я б, напэўна, выбраў бы некую Барысаву арену, да,
Напевно, на гэтым спыніў бы свой выбар, а ў цябе? Якія перавагі? Так само такія думкі. Але, канешне, ёсць такія каманды, супраць якіх, як мне здаецца, могуць крумкачы і неяк зарубіцца з канца табліцы вышэйшай лігі. Магчыма, было б добра супраць іх згуляць. Тым часам матч скончваецца. Сябры, віншуем вас. Вельмі упэўненая перамога 4-1. Перамога, як здаецца, па справе. 4 галы крумкачы забілі. Перамаглі просто у вельмі яскравым стылі. Віншуем вас, чакаем на наших матчах, чакаем у нядзелю о 16 гадзіне на стадыёне футбольнага клуба Мінск у матчы супраць Туркспору. Вас усіх яшчэ раз віншуем з гэтай перамогай. Для вас гэты матч каментавалі Міраслав Колас і Алексей Барашчанцевич. Яшчэ абавязкова пачуемся. Да пабачэння. Бывайце, сябры.